Вітаю вас, мої родныя шаноўныя. Як звычайна раніцай мы пачынаем свае стрымы. Будзем гуляць сёння ў танкі, сёння пятніца. Будзем папросту пакутаваць. Я ўпэўнены, ведаеце чаму? Таму што пятніца гэта проста будзе срака. Сракана собака, просто невероятная. Давайте патлумачым. Звычайна пятнічны рандом. Ён просто трэшовы з-за таго, што усе дзеці, хаця сёння давайте яшчэ дадамо і што дзеці гэтыя на канікулах школьных, правда? Карацей, яны просто заходзяць у рандом, ну і псуюць такім прафесіяналам, як я, досвід у гэтай гульні. Што тычыцца сённяшніх планаў, сённяшні план. Бачыце, 4,5 мільёна у нас на рахунку ёсць. Няблага было б мець 6 мільёнаў 100, каб пракачаць апошнюю арту Бадшат. Вось гэту вось. Маецца на ўвазе, у нас урва бесіць 6 мільёнаў 100 трэба. І гэта будзе апошняя арта. Апошняя арта ў гэтай гульні, якую мы выканаем. Чаму? Таму што у нас ёсць кампаніі, наколькі... Ці где гэтая кампанія? Написано, блядь, для дэбілаў написано кампанія. Ось, сам у мяне зроблена, не на 100%, але зроблена. А чаму не на 100%, до рэчы? 4 машыны. Ось, давайте лепш з адзнакою пачнем выконваць, каб хоць якая капейчына падала. Потым, давай. Трэш. Карацей, вось, а нам трэба вось гэтае трэба выканаць на аб'екту 260. З СТ ўжо ў меню было некае. Што такое сёння тут адбываецца? Чаму я клікаю, на ніяк не рэагуе? Калі што, мы СТ гэтае выканаем трошкі пазней. Чаму? Таму што гэта ВРВ, вітаначкі, тра-та-та-та. За 4 вось пункты мы зробім гэтае калісьці. А можа не зробім, можа будзем рабіць яшчэ стрымы, мне больш падабаецца ўсё ж такі гуляць на СТ, каб 3,5 па ПТшках нанесці. Блять, я не разумею, што сёння змышу. Так, цяжкія танкі. Цяжкія танкі, бачыце, мы тут знаходзімся. 4000 нанесці, можна на Е75, дарэчы, пакуль будзем выконваць. Маці яго як выконваць 3 адзнакі у нас там. Дароўкі моладзь, ну пакуль што ты тут адзін. Так што сам з сабою здароўкаешся. Вось. Ну і вядома, па ПТ-сау, я ўжо не памятаю, што тут у нас ПТ-шку у 5 разоў больш шкоды нанесці машыне. У цябе ёсць здароўе, трэба у 5 разоў больш нанесці шкоды. І гэта на 6-м узроўні, мне падаецца, трэба 6-10 ўзровень. То бок трэба будзе проста паглядзець, што там ёсць імбовага такога імбічнага у рандоме, у сэнсе ў галінах пракачкі, каб сабе ўзяць. Здароўкі, Анюта. Ты там, бачыў, пісала ўжо ў WhatsApp, але ўжо потым. Не, гэта Альянс напісаў. А што ён напісаў? Дзе грошы, паскуда? Так і ёсць. Чакайце, я літаральна секунду мне трэба, каб спраўдзіць баланс на карце сваёй. Ці хопіць там на аплату. Заебаў ты, бляха. Пусці мяне ў аплікацыю. Вось, так што мы гэта будзем рабіць. Так, дзякуй Бог, баланс ёсць. Ось, не, дзякуй Анюце, бо яна кідала мне грошы на гэты баланс. Карацей, мы гэта будзем выконваць, але давайте сёння сканцэнтруемся на тым, што нам трэба 6 мільёнаў 100 назбіраць. Я вельмі спадзяюся, што гэта так, баланс ёсць. Спадзяюся на тое, што мы зробім, па сутнасці, апошні стрым падобнага кшталту, дзе мы будзем гуляць, знімаць зоркі, ды потым ужо фарміць як шаленыя. Ось. А карацей, 6 мільёнаў 100 мы купляем апошнюю арту і забываемся проста ў гэтай гульні на арту назаўсёды. Будзем канцэнтравацца на выкананні АБЗ-шак. Хачу аб'ект 260, хачу 3 адзнакі на Е75. Карацей, як яно атрымаецца, вядома, ніхто не ведае. Чаму будзем сёння пакутаваць? Я учора вылез у рандом. Блядь, мяне хапіла на 47 хвілін, мабыць. План грандыёзны, так. Мяне хапіла на 47 хвілін. І распавяду чаму. Таму што я вылез паздымаць зоркі, як заўсёды, увечары. Літаральна, мне для гэтага звычайна спатрэбляецца 1,5 гадзіны недзе.
Вось, але тут я зняў зоркі даволі хутка. Баі былі просто вам не апісаць. Я нават без стрыму я сядзеў просто, і такі мат, такая лаянка стаяла, блядь, мне падаецца, мухі падалі ад гэтага ўсяго, бо яны такога лайна ў сваім жыцці не бачылі. Вось, так што рандом учора быў просто пиздец. Як у гэты мімасны, сука, дэбіла, нахуя ты зламаў дрэва, ну, придурак. Вось хто глядзіць, хто не гуляе ў танкі, не ламайце гэта дрэва ніколі, калі ласка. Вось, што хацеў сказаць. Крацей, будзе цікава. Будзем гарэць. Сёння будзем 100% гарэць, бо учора гарэла так, што уай. Мне падаецца, сваякі з горад не бачылі ўсё. 103 выйдзе зараз на атрымлівае па храпе. Не, збег. Ну то добра, калі збег. Дарэчы, 8. 8 гэта добра. А ведаеце, чаму добра? Таму што мы у гэтым рандоме зможам хоць што-небудзь зрабіць. Ух, эрекцыя трошак. 3, 2, 1. З'язджае, так? Елочка. Даездзіўся. Цікава, скуль тут узяўся і з 6. Так, паколькі мы пазбавіліся, бля, у нас нікога на базе не засталося, апроч Т-77, які АФК па сутнасці. І усе паехалі ў горад. Так. Добра, карацей, што я хацеў? Паехалі, будзем душыць усіх. Дэгенерат, вось бачу, едзе. Ці ён падставляцца едзе, ці проста так. Ведае, што робіць. Выглядае на тое, што не ведае. Зараз мы падробім голду сабе. Ой, чалавеча, трапіў ты ў пастку. Так, а гэта думае, што мяне можна адсюль пацэліць, правда? Оказывается, нельга. Давай, щочку. Що там йох рикає? В нейкую броніровану частку трапіў, ты паглядзі. Давайте, хлопцу, з раку йому заязджайте. О, Лінкс. Серйозно? Ось так ось? Мне треба сховатися. Це ось так. Угу. Бо зараз би понаїхали. Сколь-небудь оттуль постраляли б мне в борти. Неужели Т-28 ніхто не прикриває з бази? Сюка. Я ж казав, що буду збити.
давайте уже, добирайте его. Фу. Ну, где гэтыя паскуды, якія мяне джалілі адсюль, га? Хіра сабе, вы бачылі, што з Ісон 6 здарылася? Ух, табе. Так, что у нас там? Т-34 Центурион. Добра. Мы едем. Голдом можно прибрать, бо тяжких танков нема. Там у нас 2 ПТ. Ось, до речі, зауважте, зараз захоплюють базу. Добре. Чаріотер стоїть на базі, його бачить. Але пам'ятаєте про дерево, яке я казав? Тое дрэва, за ім лёгка схавацца. І ты зараз нават не ведаеш, я гэта яго паклаў супраціўнік, ці гэта яго паклаў наш. Мы ведаем, што яго паклаў наш. Недзе тут. Недзе тут. Там ша... О, бляха, наших збілі, але нам трэба... прикрыть нашего ось хлопца на ВЗ. Шапатак здох. Так, по сутности мы застались одни. Так и есть. И мы шотные, и нам зараз у спину приедет. У спину приедет, не у спину. Так, устыми филдов Глории 2 мидывал бескоштовно задарма. А что за гульня такая? Стратегия покроковая, что? Добро. Я забылся, что я резервы не подрубил. У кого там телефон звонить, а? Кто там кому телефонует? Что там у вышах отбывается? Так, коли до 17 липеня заберешь? Ты не ведаешь, что за гульня, але забрал. Гэта мы ухваляем такие поводзины. Спочатку берешь, что даёте, а потом уже думаешь, что ты взял там. Все равно ж бескоштовно, правда? Так, шпрот. Спрототайп. Поехали. Не, там тяжики будет складано за ТС-6, тем больше там. Я вчора глядел стрим на ТС-6. Бізор там так само покутував од рандому, як я трохи раніше, але ж танк серйозний, з пробиттям дзікунським просто. Не, поехали сюди, на погорочок. Т-49 едзе ў цэнтр. Такое рызыкоўнае, як на мой погляд. І ХВК у нас, дарэчы, таксама не вельмі добра. Тут супраціў іх блеск і... Ужо бачыце, не? Ужо нехта стаіць тут. Зводься хутчэй. Так, ён за хатою ставил. Что ты будешь робить з вами усімі? Професійні гульцы. Добре. Хоп. Залетело. Летело и залетело.
Так, добра. Номада там не бачна, але не страшно. Хто ў іх яшчэ застаўся? Блеск застаўся. Недзе хаваецца гэты блеск. Та ну куди ти ляціш? Цяжка было троху раўней паляцець. Нас тут даволі шмат, выдаецца, трэба ціснуць. Бураск. Штось там яму пашкодзіў нават. 3, 2, 1. Ух! Фуцёр які у нас. Ой-ой-ой, ХВК, што здарылася, чым аграбае. А вось і блеск. Бум! І нема блеску. А давай-ка мы подробім з тобою голду. А што так ляціць сёння на гэтым танку ў мяне? Яно нібы наўмысна не хоча трапляць ворагу. Там Т-30, трэба быць асцярожнымі. Дзед пасля месяц і 20 дзён нарэшце род Крафра рэлізнулі цалкам. Фотамод? Ці што рэлізнулі? Ой-ой-ой, зараз, калі засвячуся. Як атрымаю па пысе сваёй нахабнай. Во. Няблага было б трапляць, ведаеце? І фотамод па тым ліку. Недзе тут ён быў, правда? І гусельку збіў, і ніхто яго не кантроліць. Ай-ей-вай-ей, ну... Ай-ей-ей, шкада. Шкада. Ось цікава, там у куце хтосьці ёсць з ворагаў ці не? Цяжкія танкі нашы прайграюць. Нам трэба лезці. Ведаеце, хлопцы, трэба лезці. Вядома, не хочацца, але трэба. Так, эвакуацыйныя машыны, ну я не ведаю, пра што размова, чаму яны там павінныя быць, бо мы ж з табою у Сноуранера не... Як гэта, нам яны не патрэбныя, мы самі сабе эвакуатары. На магчымасць закрапіць машыны на прычэпе. То бок ты іх пагружаеш і чапляеш неяк? Пра гэтая размова. Схаваўся за каменьчыкам. Та дзе ты там падстаўся ўжо? Малайчына. Вось я люблю танкістаў, ведаеце? Вось яны гэта ўмеюць. А, хтосьці падох. Там ужо застаўся, па сутнасці, толькі адзін танк у замку. Вельмі цікава, так, ну. Што жывое ёсць тут? Так. Хаця б так. Але куніпанзер. Ой, слухайце, а там цяжкія танкі нашы неблага-то справіліся. Паглядзіце, яны ўдваіх засталіся, але ж было супраць іх 4, і там зборшчыкам яны нармалёва іх прыціснулі. Ну, ў сэнсе таго, што адціснулі. Ой, ты 49, ты мне пужаеш. Ніхто, дарэчы, пакуль што не тыцкаў вось у гэты А1. Квадрат. Валюся, што зараз хтосьці тыпу кунспанзера з на мяне вылезе, як Т-30 прапіша паміж вачэй бабэшкаю. Будзе кепска. Адрыгну, мне падаецца. Ай, падабаецца мне гэтая мелодыя. Так, глядзім.
У гульні для звычайных машын няма лебёдкі. Підараси, вибачаюся. Толькі для скаутаў. А зараз будзе плюс 2 грузавікі з лебёдкаю. Усё, геймплей просто згеймплеіць. Таму, калі заганяеш машын на аўтавоз, ты можаш іх пакаваць і набудуцца праць танкавымі упорамі нават. Што сабе. Так, ЛТ паехала і здохла. І гэта вельмі кепска. І гэта вельмі кепска, тое, што она паехала і здохла, бо вачэй няма. У нас няма вачэй, у нас ЛТ падохлі. Катастрофа. Так, СТРВ Т-30. Хто з вас падставіцца першы? Ёсць. Вы паглядзіце толькі, як мне шанцуе. А ты стой там далей. Стой, стой, стой. Нават не вырашыся, нават не выцэльвай, не трэба, не. Халера, нашай мы ўсё ж таки валодаем мапаю, але... Номад. Вось ён дзе. Вось ён дзе. Я пра номада думаю, што той мяне высвеціць, калі пад'едзе бліжэй. А ён водзе стаіць. Не, тым хлопцам трэба ў траіх усё ж таки накінуцца на тайпа і забіць яго. А мы тут пастаємо крыху. Патрываем, я бы так сказал. Не пачакаем, а патрываем. Усё, мінус тайп. Мінус тайп, а гэта азначае што? Правільна. Бяры гусеніцу ў рукі. Пабеглі адсюль. Не вось, блядь, вядома, тут яны так стаяць. Херова. Вось той, я спадзяюся, падставіцца хуценька. Не полетела. Літаральна не полетела. Ну што, ты ім будзе дапамагаць ці не? Ці ты ім лічыш, што дапамога боршчыку не трэба? Блять, просто у троих сдохли на тайпе. Так, ну тим часом де СТРВ? Стоит, светить, бляха. Яны хутка зарыентаваліся. Бачылі, ТМ-ка не трапіла. ТМ-ка крывая. Не, малайцы. Супроціўнікі малайцы. Яны хутка зарыентаваліся, што трэба пушыць на гэты фланг. Яны, як нашыя, не стаялі, не тумкалі. У троіх аб'язджалі, пастаўляліся, загінуўшы супраць тайпа. Замест таго, каб проста ў лоб паехаць і дамагу раздзяліць паміж сабою. Яны пачалі аб'язджаць, вось так вось па мінімапе тут пахажу, вось так, падставіліся пад ФВХ-у, тайп іх сустрэў, вядома, а Т-123 ён не паехаў уже, ён стаяў тут. Карацей нарабіў лухты. Не, ўжо заташчыў. Малайчына. Ну давай уже, что там такое? Нарешті. Так, дагэтуль просто болталіся як лайно у вясковым туалеце. Гэта, ведаеш,
калі гульня пры рэлізе абасралася, калі будзе лета, на календар паглядзім, мне падаецца, яна ўжо ідзе. Гэта, калі гульня выйшла, абасралася на рэлізе, вось, а потым яны вось гэтыя хібы, якія выпраўляюць, яны падаюць, нібы гэта дасягненне нейкае. Ты такі узрадаваны, таму што гэта нарэшце адбылося. Хваліш іх, а па факце ж павінна было спачатку так быць, не? ВЗ-120, дарэчы, учора пракачаўшы вось гэтую гармату, таму я не ведаю, 9 секунд ажно перанабіваецца. Троху па-іншаму танк гуляецца, наколькі я памятаю, там нават зведзенне горшае за мінулую гармату, то бок трэба будзе неяк прыстасавацца да яе, паглядзець, што і як на ёй. Ды гульня не правалілася, яна ўзяла топ-продажаў. Не пра гэта, я не пра топ-продажаў ці не продажы, я правалілася ў сэнсе якасці геймплею. Памятаеш, як ты плявузгаў на тое, што там няма фотамода, тое не працуе, гэтае не працуе, то бок. Як гэта, спадчынная пераемнасць. Так, нягледзячы на колькасць свяковых і так далей. А камерцыйны поспех у яе таму, што а хто канкурэнт? Ну, хоць аднаго мне нагадай. Хто ў гэтай кампаніі канкурэнт? Я не ведаю, напрыклад. Каб нешта падобнае рабіў хтосьці добрае. Expeditions, для гэта не іхная гульня. Ну, таму камерцыйна гэта вельмі добры праект. Я нічога супраць не маю. Камерцыйна, але якасць гульні, як ты сам казаў, інды-праект. Ну, да, халеры гэтых хібаў, якія перашкаджаюць добраму геймплею. Ну ж, гэта ж праўда. Ой, як яно доўга зводзіцца. Ой-ой-ой-ой-ой. Мы ўсё яшчэ зводзімся. Сапраўды, амаль што 3 секунды зведзення. Трэба будзе паглядзець стабілізацыю, як яно будзе ляцець пры просто гэтым. Ну, калі будзеш ехаць і на хаду страляць. Так, ЛТ нема, стандарт Б стаіць. Ну, няхай стаіць. Не, яно не ляціць. Ай, не ляціць яно. 1000, 1,5. Трасца. Вось гэта бляха сустрэлі. Ой. А куды яно трапіла? А можна мне паглядзець, куды і як яно трапіла? Ты, бля, ён Е50 атакуе. Ну як вы гэта робіце, ну? Сука, падставіў мяне пад усіх. А гэта 3 стаяць, глядзяць толькі. Ай. На таран на Е50 пашоў, малайчына. Божак, вітаначкі. О, і там больш, што Expeditions таксама іхняя гульня. Трандзец проста, то бок яны, па сутнасці, амаль што манапалісты на гэтым накірунку, у гэтай нішы. Таму пытання ўвогуле не было па камерцыйнай акупаванні. Мне падаецца, калі б нават яны зрабілі, ну, неверагоднай якасці лайно, і тое, штосьці ўдалося, каб адбіць гэтыя кошты свае, якія яны страцілі. Маецца на ўвазе на вытворчасць гэтай гульні. Ложык, як справа, якія планы? Мы, дарэчы, не так даўно за Нюту глядзелі твой фільм, твою агучку. Мы так добра ностальганулі. Ай, просто. Калі хто не глядзеў, хто не ведае, назад у будучыню. Цудоўны фільм, просто. Раю ўсім, калі хто не глядзеў, раптам. Expedition і Mad Runner Game. Карацей, ВРВ, хочаш камерцыйны поспех, мне падаецца, трэба ствараць канкурэнта. Фільм круты, дзякуй, трэба навчаць. Трэба? Ты яшчэ не зрабіў?
Ах ты, паскуднік, ты, бляха, як ты мог? У мяне было ў планах другую трэцюю паглядзець. І што мне рабіць зараз? Чаму ты яшчэ не зрабіў? Усялякія там грыбы ён перакладае, а назад у будучыню не. Ну вось як так можна? Што ты за чалавек? Ну я ж... Я памятаю, што ты агучыў порно падтрымку. Яна ж выйшла сёння. Я яшчэ не паглядзеў. Я хацеў, вось, бачыш, папакутаваць крыху. Глядзі новы выпуск пра Анну 1008. Гэта будзе? Гэта я буду глядзець, але троху потом. Потым. Перад сном, хутчэй за ўсё, дарэчы. Бо ў мяне там у працы, я ж памятаеце, учора казаў, што там нешта накінуліся з усіх бакоў на мяне. Дзякуй Богу, зусім разблытаўся. Вось, сёння зранку яшчэ там даблытаў. Вось, і спадзяюся на тое, што да панядзелка, як мінімум, мяне чапаць не будуць, але ў панядзелак там прыйдзецца сраку парваць крыху. Ой, ці то сабе, ці то іншым, не ведаю яшчэ як, але хутчэй за ўсё сабе. Гэта як толькі оно. Ой, гэты, бляха. Майстры слоў. Як гэта называецца? Каламбура, во. Т-30, ты што? 19 сплэшем. Ненавижу, Артур. О, нарэшце, дарэчы, приехал, паглядзі, хто тут. А куды я трапіў? Можна паглядзець, гэта там было... Вось сюды я трапіў? Ой, як гэтыя кітайскія, бляха, што СТ, што ТЦТ, мяне проста бянтэжаць. Яны так доўга зводзяцца, так нязручна. Як ён... Ён бачыць мяне, На табе туды. Няўжо табе месца мала? Вось скажы мне, што ты так робіш. Я на такой адлегласці ў такі піксель не траплю. А наша ЛТ, яна вельмі херова стаіць. Яна не бачыла бачата. Один. Ух. Трапіў. Дарэчы, трапіў. Ты заебал? Гаўняк. Я на туль недзе страляю вось адсюль. Так. Тут мяне гэтыя засвецяць. ЛТ варожа нема, дарэчы. Гэта добра. Ну, вядома, так. Кітайскія гэтыя, бляха, магчымасці, яны вельмі абмежаваныя. Мне падаецца, трэба пласці. Ага, зараз бачылі сполых? Вось тут вось быў, то бок там хтось стаіць у іх. Паспрабуем. Да падстаўся ты, што? На табе вось сюды стрэльнем. Там быў сполох, добра. Давай, ты там вежу і добра маячыў. Можаш там на месцы пастаяць. Літаральна секунду, я ўжо зведзены. Вось выйдзі сюды і вежу падстаў. У іх вось тут, ці вось тут хтось яшчэ стаяў. О, ёсць. Елачка там колупае яго. Стой на месцы. Так, чакайце, што там было? Ці будзе
корна у беларускай агушцы. Я не ведаю, што гэта. Калі што, калісьці будзе, але на іншым аранжунку. Корна. Трон маецца на ўвазе, зразумела. Давай пад'язджаем. Хто ў іх, дарэчы, з ПТ? Ну, ёсць браніраванае ПТ. Тому нам трэба вось тут стаць. Та ёб твою мать, яшчэ і куты вертыкальныя, просто лайнішча. Ух. Зноўку сполах, гэта не тое. Куда ён паехаў? Ось куды ён паехаў, прыдурачна. Не, тут няма нікога. Блять, я не разумею нашу ЛТ увогуле. Куды ён едзе? О! Ай, блять, просто китайшчына обоссаная. Ось так было яму цяжка праехацца? Я про нашу ЛТ. Уехали отсюда. Трэба цяжкіх танкаў сустроіць. Гэтыя два бляхі героя вылезлі і падставіліся адразу. О, выйшаў. Ха-ха-ха. Не чакаў ён. Пэўнена, не чакаў. Постой крыху. На нозе. Ну так, браніраванне лепшае, пытанняў няма. Глядзім назад. Там Сомо, дарэчы. Недзе Сомо, глядзіць. Ты, блядь, сур'ёзна ён паспеў выйсці, ну. А гэта аддаў 3, мне здаецца. Тут не моя. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. І гэта перакаціўся. Леці в пізду просто. Ай, 0 натанкаванага. Які добры цяжкі танк у меню, га? Як ён добра ўсё танкуе, ну. Хочаш ад борту, хочаш ад вежы. А ён кажа, што ты хочаш? Як так? Паскудство. Выводь меня уже з гэтай гульні, ну. Подвисла яно. Ой, давай, бляха.
кітайскія гэтыя, больш не сяду на гэтае. Мне падаецца, калісьці вельмі была папулярная гэтая кітайская тэхніка, яна была неблагая ў тым сэнсе, што стабілізацыя палёту была добрая і вынікі нейкія нават добрыя там атрымлівалася гульцоў паказваць, ну але сёння не. Сёння гэта горш, мне падаецца, хаця і на савецкай тэхніцы ўжо даўно не гуляў. Што ў мяне там ёсць савецкай тэхнікі з 6, хіба што забоны некалі купіў чорнага. Я ўжо не памятаю, як у іх там са стабілізацыя траплянем усім іншым. Апошнім часам, у сэнсе таго, што гады 2 апошнія, я неяк усё на амерыканцаў ды француза гуляў. Ну, вядома, немцы, так, немцы Е-75. Я больш не ўзгадаю, што я неяк да іх прызвычаюся, усё роўна. У іх трапнасць лепшая, і зведзенне лепшае, і дынаміка лепшая, шмат чаго лепшае. На табе туды. Уй! Акробаты. Пульсін лак атрымаў, дарэчы. Ой-ой, полетела-то як. Тут стоїть. Говнёшка. А може бути ось тут, не чекай, де його тут позиція? У його позиція ж є ось тут, на гэтым боку. Ну то, що Сінлак з'їхав, це добре. Наш, мається на увазі. Два, 6, 3. Там усё зелёное было. Усё абсолютно. Але ж не. Там спину мою прикрыть, правда ж? Цікаво, де ён? На увазі 263. О! Знайшов. Ну куди ти лезеш? Навошта? Пробіл все ж таки другим набоєм. Цікаво, то летіло, що я не пам'ятаю? Мабуть, не летіло. Ой, Тора, зараз ти. Гляді, колькі у їх тут ПТшок. Я заєбав. Бортом я навіть мене танкую, ну. Та еду уже, еду. Сука, вицелю. Та, блядь, серйозно. Просто, блядь, все поспели проехать. И что, ты так не выходишь тут? Так, ЛТ будет в спину заходить, так? Не, наши, вядома, стаять вельмі кепска. Яны сустракаюць усіх по одной лінії толькі.
Что это за оборона такая, ну? Так, есть руки хіба целого не бачив. Это фильм с Билли Херрингтоном. Midnight forever. Unite in pleasure. Release the pressure. We rave together. Midnight forever. Ой, як довго воно заходить, як довго воно виходить. Release the Ой, опошний бой на китайці. Калі ще одна пораза чергова, то я лепш пересяду на інший танк, який бо заєбала просто. midnight forever. We rave together. Midnight forever. Так, опошнім часом просто лайновая мапа. Так. Хоча і танки у мене, до речі, не прикажете зараз GTA 5. Яны лайновые, апроч прота. Прот добрый. А ось 4 гэтых лайно. Налево поедем. Не хочу я ехать со своими КВНами туды. Поедем сюда. Чаму на китайцах катаешься? Тому что прокачиваю десятки. Это ж 5 танков, якія я прокачиваю штодзённа, ікси здымаючы. Вось, я вырашыў у один момент, калі мы там выкашалі, дай прыгадаю, Т-110Е5, амерыканцы, памятаеш? Як мы прокачалі палявую мадэрнізацыю, і трэба было браць наступны танк. Я вырашыў, што вось хачу 111-5А. Дароў, Фэнсі Зёльнер, вітанышкі. Як маюся, да рэчы. Даўно нешта з табой не размаўлялі ні аб чым, не сварыліся. Неяк ты знік з радару. Вось, і вырашыў, што 111 буду качаць, і аказалася, што вось, што ў яго ўжо нема таго, блядь, баджар, дапамагай. Ён, курва. Воу, баджар, ты што? Навошта ты пхаешся? Ну, я разумею, што гэта твоя пазіцыя, ну. Але ж такое рабіць навошта? Блядь, сука. Просто не могу. Яшчэ альфа шляхетная 822 полетела. Молодчын, просто молодчын. Пытання нема. Я яму, бляха, у лючок трапіць не могу, вы просто палароша. Я ведаю, што гэта ты. Я ж памятаю. Я ж про гэта і кажу, што даўно не размаўлялі, ні аб чым не сварыліся. Блять, як я гэта люблю, калі вось так страляеш, а яно просто такой... Вось просто вось з полых, недзе там, вось недзе тут. Вось штосьці такое адбываецца, і ты такі, ёп, твою мать, як ты... Куды ты ўвогуле трапіло? Пералятаю, я вежу. Увесь гэты час, і всё. А гэта што ў нас тут, глядзіце? Рыначаронта нейкая, дзіўная. Каб вы разумелі, я ж страляю гэтым, бляха, галдою. Ой, бля, всё. Ты нахер, бля, я не хочу. Просто, бля. І гэты цікае. Не, я подумал спачатку, што ён просто там пельмені пайшоў здымаць з пліты. А по факце-то ён гуляе. Бачыце, ён гуляе. Ён змяняе пазіцыю, кудысьці едзе. Блять, перед носом просто... Ой, китайская техника. Лепшая тэхніка ў свеце. Дапаможаце яго забіць? Не. Ось, дарэчы, зараз
я не зразумеў. Вось гэта 261, калі трапіў у мяне на 300 п. Потому што калі я артою кідаю, трапляю у ваду, то ніякага сплэшу нема, а тут просто трапляння ж таксама нема, ну. З левага боку пробіцця ніякага нема, трапляння нема. Да опусти ты гармату, блядь, паскуда китайская. Бесить гаўніна. О, ну нарэшце. Давай, трымайся. Як кажуць. Каб разумелі, ён мне зараз просто выбіў кіроўцу на ЦСЦ. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Не, трапнасць гэтых танкаў просто неверагодная. Ебой. Не, я не вылезу, нахер. Зараз гэтая паскуда коричневая просто кине и заб'е меня. Перамога! Мы гэтае вытрымалі. Так, олдскул тут хто дзе гуляе? А ты пра што? Не трэба сварыцца, яшчэ як трэба. Пятніца, маю права. Хтосьці бухае, а я вось не бухаю, мне трэба сварыцца. Вось мне трэба выказацца. Вось за тыдзень яно нагарэла ў мяне, разумееш? Трэба пачысціцца. Трэба прасрацца нармалёва. Таму гуляем у танкі. Я зараз кинул воком на Twitch. И что мне там пишет Twitch? Хайповоз. Оказывается, что учора у меня нейкі был что это такое увогуле. Ёсць живые люди у меня на стрімы, якія могуць патлумачыць, что это такое хайповоз. Ён спыніўся на ўзроўні 1. 63% піша. Ваша суполка набыла 2 падарунковых подписки и отправила 0 бітс. Як усё гэта складана? Так, добра. Абой гаўна быў. Так, все, давай, бачите, перамога хаця была. Можна далей гуляць на китайцах. О, слухайте, ты яшчэ знайшоў паведамленне. Хайповоз. На вашем канале толькі што стартаваў хайповоз. Что это такое? Это за того, что учора Рейвен там нечто подписывался, да? Из гэтага? Нахуй халер патрэбны гэты хайповоз з хайпом. Ну ты патлумачыў, ВРВ, ведаеш? Ты патлумачыў. Тут стало значна ясней усё. О, блин. Китаец на гэтай пазіцыі. Ну давай паспрабуем. Бо там рельеф, там добра заходзіць іншая тэхніка, ніяк не ВЗ. У гэты час трэба купляць... А навошта іх трэба купляць, гэтыя падпіскі? Олдскул, навошта? Менавіта ў гэты час. Чаму? Яны таннейшыя становяцца? Ці гэта просто так, таму што Twitch сказаў набыць падпіску? А ну бывай, скоціна гэткая, сядзіш, глядзіш без падпіскі. Вось так гэта выглядае, ці што? Так, нас тут 3. Так, я его пробиваю без голды, але мне падаецца, голда патрэбная.
Не пускається гармата. Курва, як я люблю гэтую тэхніку. Вы уяўляеце, глядзіце, не опускаецца. Просто не опускаецца гармата, вось і ўсё. На табе. По голове. Ось так трэба будзе. Хопа! Сраку паднімаць. Вядома, ты не трапіш. Нават блізка не трапіш у тую зону, дзе можаш прабіць, ну. Яму просто ў твар трэба трапіць, разумееце? Там уся маска прабіваецца. Гульня мяне любіць. Я ХВ. Ой, шкада. Шкада. Ну добра. Халера з гэтым хайпавозам. Няхай ён там возіць, што яму трэба, але ж... Пяты стрэл, заляцеў. 1 з 5. Мне падаецца, гэты вынік выдатны. Ну-ну. Усе качайце кітайскую тэхніку. Усе просто. Просто на тых мястовыя, кажуць палякі. Кідайце ўсё, вашыя справы, працу, бярыце адгулы на працы, качайце ВЗ. Гэта лепшая тэхніка ў гэтай гульні. Не, вядома, зараз гармата яшчэ іншая. Нагадаю, што гэтая гармата троху іншая. Я ўчора яе пракачаў, бо яна топавая. Не, ну просто, блядь, ніяк не хоча ляцець. А гэты прыдурак навошта паехаў? Мы што, тут забілі дваіх, ці што? Сука. Я потым пагляджу статыстыку. Слухайце, трэба не забыцца, абавязкова паглядаць статыстыку. Колькі ўвогуле траплянняў было? Амаль што вытраціў увесь боекамплект. А куды? А, пазаду трапіў. Няхай. Увесь БК голды страціў. Нарэшце! Нарэшце падбілі цэнтуру. Што, зводзіцца пачынаеш? Дык не трэба ж. Мяне не опускаецца. Не опускаецца. Некаторыя толькі мараць пра тое, каб у іх ніколі не опускалася, але ж... Там СТ-1 яшчэ... Боже ж мой, ну што ты за... Это не танк, это просто пакута натуральная. Ну вы паглядзіце на... Я ж кажу, на гэтай мапе гэты танк ну просто неверагоднае лайно. Я на ім нічога не могу зрабіць. Тут рельеф нязручны. А ты можаш, блядь, я не ведаю, ну неяк падгуляць, ну крыху зусім. Блядь, ну это просто пиздец. Ці ў сраку, чуеш? З твоімі рельеф. Я хочу паглядзець на статыстыку гэтага хлопца. У яго просто, блядь, на дым архангела ўсе лётаюць. Так, што думаеце аб выказаннях Ціхановскага? О, а што аб іх думаць? Ён жа ж тлумачыць увесь гэты час аб сваіх выказваннях. Ты ж глядзіш, мабыць, ты усе гэтыя інтэрв'ю, выбачаюся, які ён зараз дае, што Еўрарадыё, каму там яшчэ даваў, Радыё Свабода, ДФА, Маліна, дарэчы, выходзіла з ім.
каму он яшчэ там даваў. Ну шмат каму ён даў, но я толькі глядзеў около 5 інтэрв'ю асобных без канферэнцыяў. І ён тлумачыць пастаянна, што там было, як было, чаму было. Мяне асабіста няма пытанняў да ягонай дзейнасці зараз. Усё гэта было прадказальна, відавочна, што чалавек проста выйшаў. Ну што, давайте глядзець статыстыку. Спачатку сваю. О, блядь. 13 стрэлаў і толькі 6 траплянняў. Ой, блядь, вылучаюся, 23 стрэлы і 13 траплянняў. З іх усіх 23 стрэлы, толькі 6 прабіццё. Вы можете сабе ўявіць гэта, блядь? 6 прабіванняў. Гэта якая эфектыўнасць у мяне на ўзроўні 4, 25%. Чацвёртая частка толькі трапляе і прабівае. Пиздец. Ось гэта, бля, статыстыка, ось гэта трындзец. Ось гэта танк, а? Вы яшчэ не качаеце яго? Тады мы ідзем да вас. Ну давай, шановны, што там тебе так ужо аберагала? Давай, дасягненні. 43-45, ідзі нахуй. Просто. Бля, жудасна. Вожык малайчына, вожык заўсёды, блядь, база. Ты што? Сумбурна пакуль што, але нічога, ўсё пакуль што як і чакалася. Ну, як і прадказваецца, так. Бо гэта з усімі дзеецца, з усімі, хто выходзіць. Гэта з усімі, хто выходзіць, дзеецца тое самае. У яго новае інтэрв'ю, гэта пайсці не выказванне, якія ўжо былі, новыя порцыі сюра? Якога, напрыклад, сюра? Я ніводнага пакуль што не сустрэў. Як на мой погляд, гэта, ну, той самы Ціхановскі абсалютна, які сыходзіў. Дарэчы, у апошні час, які я глядзеў інтэрв'ю, учора было, выходзіла на радыё Свабода. Не. Крацей там, мужик у яго браў інтэрв'ю. І вельмі ўсё спакойна, вельмі ўсё абгрунтавана было так. Вось, і зразумела, як на мой погляд. Няхай папраўляецца, яму гэта... Ён... Слухай, папраўляецца, у сэнсе то не, я б не казаў, што ён хварэе неяк, ці штосьці не тое. Не. Ён сапраўды пакуль што выглядае добра, у сэнсе здароўя, там нічога не зразумела, бо няма вынікаў гэтых даследаванняў, які ён не робіць па свайму здароўю. Але па менталке, ён ва ўчорашнім інтэрв'ю, ён вельмі красамоўна і коротка выказаўся, што гэта было вядома раней, што вось чалавек, які трапляе за краты, ён трапляе ў стане, ў статусе, ну, назовем гэта X. І ў гэтым статусе з-за кошт таго, што яму не даюць камунікаваць, яму не даюць ніякіх навінаў, ён не мае стасункаў з сваім былым асяроддзем, не мае падтрымкі, не мае нічога, не чуе людзей. Ён у гэтым статусе X амаль што так і захоўваецца. І калі ён выходзіць, ён проста пачынае толькі разумець, што жыццё без яго развівалася, што ён у гэтым жыцці з людзьмі не ўдзельнічаў, не ўплываў ніяк. Вось, ну і гэта траўматычна, вось гэта асэнсаванне. Але мне падабаецца, што ён свае высілкі ўсе зараз накіровае на дзейнасць. Назовем гэта так. Гэта дапамагае, бо дзейнасць у першую чаргу прадукуе нейкія вынікі сваёй працы гэтай дзейнасці. І гэта табе дае пачуццё самападтрымкі, назовем гэта так. Што ты можаш, што ты дзейнічаеш, што ты жывы, што ты ўплываеш. Вось, і таму ўсё пакуль што... Я ж кажу, што калі ён выйшаў у панядзелак, хіба што я... Не ў падзелак, калі я там стрым ладзіў. У сераду, правда ж? Ці у аўторак я ладзіў тады стрым, калі ён выйшаў. І я казаў, што ўсё роўна яму патрэбная падтрымка. Няхай ён там злуецца, няхай ён там кажа, што ніхуявамі я сам усё зламаю, усё такое. То, блядь, вядома, ты праб'еш, сабака.
скуль я мяне трапіў. Вось, але ўсё роўна гэтаму чалавеку трэба дапамагаць. Усё роўна трэба, нягледзячы на ўсе касякі, які ён робіць, усё роўна трэба рабіць тую справу, якую ты лічыш правільнай. Карацей, спрабаваць зрабіць так, каб гэта ніяк не ўплывала на бягучую дзейнасць. Так, паглядзець інтэрв'ю са свабодай. Так, я глядзеў. Абвінавачванне Пазнякаў у папілі гранту, гэта не, ну, блин, вы так кажаце, нібы вось мне што ў інтэрв'ю Пазняка не спадабалася, калі я глядзеў, але добрае інтэрв'ю. Вось тут я падкрэслю, вас магчыма здзівіць, што я лічу Пазняка, што Пазняк даў вельмі добрае інтэрв'ю. Чаму? Таму што ён усё тлумачыў. Адзінае, што мяне парвало, што я пачаў, ну, не тое, каб ржаць як конь, не, я над гэтым звычайна не ржу, але вось ён казаў такія рэчы, ну, пра якія ні халера не ведае. Напрыклад, ён 3, 2, 1. Ён сказаў, што вось чакай, зараз узгадаю, як гэта было. Пачатак не памятаю, канец я памятаю вельмі добра, што ён казаў, што жонка грошай яму не дае. Тыпу, ён развярнуў такую бурную дзейнасць сваю, але жонка яму на гэтыя грошы не дае. І вось з-за гэтага ён пачаў зборы вось гэтых $200,000. Просто, разумееце, ён нібы не кожны бацька ведае, што ягоная дачка робіць. А тут ён ведае, што Ціхановская робіць Ціхановскай. Ну, карацей, ну, лухта лухтой. Навошта гэта рабіць? Мне падаецца ўсё ж такі людзі, якія кажуць, што ён проста хайпуе на гэтым. Ну, гэта вельмі падобна на праўду, што ён заўсёды хоча захоўвацца на гэтым у інфармацыйнай прасторы, быць актыўным удзельнікам, ну і ўплываць на штосьці, вось мне штосьці падобнае. ВРВ бомбіць. Дзед даў ёбу, пакіньце ўжо старога ў спакоі. Ну, так. Але падкрэслю, што ўсё роўна тыя статуты, які ён рабіў у 90-е і зараз робіць, і захоўвае гэтае, я падтрымліваю. Вось ягоную упэўненасць у уплыве Расіі на Беларусь і гэтак далей, вось гэтыя рэчы. Все ж таки ён правы. Вось гэта не тое, каб інфармацыя, якой трэба карыстацца сёння і зараз, а гэта трэба мець у галаве ўсё сваё жыццё. Гэта не працуе на працягу кароткатэрміновым, нават планаванне, калі мы кажам пра бізнес доўгатэрміновае на 5 гадоў. Не, гэта працуе вось 10годдзі, 20годдзі, недзе так. Увагі таму ён не дае інтэрв'ю, Пазняк, ён дае інтэрв'ю, ён заўсёды дае інтэрв'ю. Я казаў, што ён наадварот хоча быць у цэнтры увагі, таму і робіць такія заявы на 10годдзе. Вось. А што тычыцца, дарэчы, Ціхановскага, мне вельмі спадабалася вось учорашняе інтэрв'ю глядзеўшы, як ён адказаў яму, ён вельмі слушна адказаў яму, што сапраўды ён запрашаў Пазняка у барацьбу ў 20-м годзе. Вось. І той заўсёды ухіляўся. Заўсёды. Вось. І тут ён яго, вядома, пад'ябаў. І гэта, я не магу казаць, што гэта нейкая прэтэнзія мая да Пазняка, што ён у новай хвалі гэтага пратэсту не падтрымліваў. Але гэта слушна паказвае становішча, статус чалавека сёння. То бок у 90-е ён актыўнічаў, ён дзейнічаў, ён рабіў, потым зразумеў, што ўсё гамон, уцёк, і вось неяк так здалёк працягвае сваю дзейнасць. І ўсё, но не набліжаецца, ведаеце, але не набліжаецца больш. І вось тут Ціхановскі яго слушна за гэтае грызануў, на мой погляд, так. Так, ён амаль не дае, яго заўсёды клічаць, ён адмаўляецца. Не, я штось слухаю, гэтыя old school, вось тут я не пагаджуся, ён мне падаецца
даваў усім, каму толькі мог. У 20-м годзе ён даваў шмат, вельмі шмат інтэрв'ю. Даючы свае прагнозы, свае погляды, яшчэ памятаю, як абмяркоўвалі, што ён усіх кандыдатаў назваў прарасійскімі і гэтак далей. І ён даваў нават простым блогерам. То бок тут мова не ідзе пра СМІ нейкія, так, ось як зараз мы абмяркуем Радыё Свабода, ДФА, так, ось гэтыя крыніцы. Ён даваў простым блогерам, тыпу каналу ТОК, нават было, мне падаецца. Зараз не дае ён на Радыё Свабода апошняе інтэрв'ю ў 22-м годзе. Ну, не, я тут не пракаментую ніяк, бо я не ведаю. Ці я глядзеў увогуле ў 22-м годзе гэтае апошняе інтэрв'ю, чаму такое становішча зараз, не скажу, але ж зараз дае. Зараз дае і каментуе. Так, кітаец, давай троху зменім накірунак дзейнасці, сядзем на ЛТ чэшскае з кулямёцікам, пастраляем. Зусім іншы геймплей, дарэчы, складаным. Але гэты геймплей мне больш падабаецца ў параўнанні з колавікамі. Колавыя танкі поўнае лайно. Па геймплеі мне не падабаецца, а вось гэтыя больш прыемныя. Пасля гэтага ён даў нейкаму хлопцу з 1000 падписчикаў. Блін, не ведаю, слухай, я так не сачу, каб памятаць усе гэтыя лічбы, то было не было. Я памятаю, што ён шмат дае, і ведаю, што ён шмат дае. Ён то там усплыве дзе-небудзь, тут хтосьці яго ўзгадае, возьме інтэрв'ю там. І апошнім часам, давай шчыра, з 100% з 19-го года ён памыляецца вельмі шмат. Просто. Ён не дае ніводнага прагнозу, які б спрацаваў на кароткатэрміновым гэтым адлегласці. Разумееш? Я яшчэ думаў, чаму так, і потым толькі здагадаўся, калі ён даваў інтэрв'ю, дзе сказаў, што ён ужо шмат гадоў жыве ў Амерыцы. Я да гэтага не ведаў, што ён на пазняк памыляецца. Анюта, я пра пазняка. Што ён шмат памыляецца, ён не можа даць кароткатэрміновы прагноз ні па якой, па будь-якой сітуацыі. Тут сошыць хтосьці, так, зразумела. Хто іх ЛТ? У іх ЛТ, чакай, Хсор, так? Так, у іх Хсор. Недзе хаваецца. Вось, і гэта не робіць яму пашаны, бо ён не ў інфармацыйнай прасторы. А дарэчы, вось на... А не, глядзі, што ён там стаіць. І на гэтым тыдні я бачу яго на інтэрв'ю, дзе ён таксама прамовіўся пра тое, якім чынам... О, слухайце, а можна ўваліцца ды заваліць яго? Але не атрымаецца. Ён з'ехаў ужо. Ён прамовіўся яшчэ не трошку, да, я згадаю толькі. Бляха, гэтае пераключэнне з тэмы на тэму. Леапарда можна дабраць, дарэчы, дабралі ўжо б з мяне. Лепш гэта быў Хсор. 35 хп у яго. Таксама, што ён, я ўсё пра тэму тое, што ён не атрымлівае актуальнай інфармацыі. Узгадаў. Ён у гэтым інтэрв'ю ён казаў пра важнасць таго, што варта рабіць зараз беларусам, якія знаходзяцца ў выгнанні ці ў эміграцыі вымушанай. І, блядь, што вы тут катаецеся ў адным накірунку са мной, ну? Што ён казаў? У сэнсе таго, што трэба арганізоўваць свае відавецтвы, свае культурныя асяроддзі рабіць, муткі вось гэтыя рабіць, звязаныя з культурай, развіццём, моладзю, менавіта на моладзь накіроўваць. Вы бачылі, што я Хсора не забіў?
пражэта курва разрадзіўся, я не ведаў, што яны тут у трох уехалі. Зато я здесь не тое, што хацеў, я дабраў 375 хп. Усе аналітыкі памыляюцца. Не, аналітыка, як табе распавесці, калі ты робіш аналітыку, то ты робіш шмат разгалінаванняў у сваіх прагнозах. Вось вельмі добры прыклад, я казаў ужо, ёсць Ігор Тышкевіч. Нудная пачвара, вам не перадаць, ты нават не даглядзіш яго до конца, калі будзеш глядзець паўгадзінны ролик. Таму што ён настолькі не цікава распавядае, але ён распавядае пра ўсе магчымыя вынікі, якія могуць адбыцца ў той ці іншай верагоднасці. Вось гэта аналітыка. А Пазняк ён не робіць аналітыкі, ён робіць заяву заўсёды. Ён вось кажа, што Ціханаўскі гэта прарасеец, таму што ён тыпу хрысціянин праваслаўны, у яго там бізнес у Расіі, у яго там сёе і тое і так далей. Вось, што тычыцца іншага, Ціханаўская для яго таксама не прэзідэнтка была. Тышкевіч мутная асоба? Я не ведаю, я пра яго нічога ніколі не цікавіўся. Праблема Пазняка ў тым, што ён дартаняўся навокал. Так, гэта ёсць такое. Калі літаратурна выказвацца ў РВ, то я з табою пагаджуся. У яго заўсёды гэтае. Калі ён у чымсьці удзельнічае і з'яўляецца аўтарам, нават калі не з'яўляецца, але проста стаіць у тытрах, што ён там удзельнічаў, то тады гэта справа добрая і вартая адзнакі ягонай і ухвалы. А так, Тышкевіч мутная асоба. А чаму мутная? Я ж кажу, што я не ведаю яго асабіста, я не ведаю пра яго нічога. Адзінае, што я гляджу, гэта ягоныя агляды аналітычныя, заявы і так далей. Бок, асабіста я пра яго нічога не ведаю. І я, калі глядзеў ягоныя ролікі, што ў 20-м, што ў 19-м, чакайце, я на раз'езд гляджу нашых. Такое сабе, вядома, Ірак чамусьці на месцы стаіць. Чаму? Вельмі дзіўна, дарэчы, пазіцыя, цікавая. Трэба будзе паглядзець, як усё гэта для яго скончыцца, але штосьці цікавае ён робіць. Гэта я засвеціў, правда? Ось так, схаваемся. Які Тышкевіч? Ігор Тышкевіч. Лацініцы, калі напішаш у пошуку YouTube, то ён павінен выдаць тебе ягоны канал на YouTube. Мне вельмі спадабалася, ось, напрыклад, Запошняга. Вельмі добрую аналітыку ён зрабіў, калі рабіў агляд дзейнасці ўраду беларускага у дачыненні да... Яшчэ адна ЛТ ёсць, божа, я пратупіўся. У дачыненні да стасункаў з Амерыкай, што адбудзецца. Вось там гэта было каля 2-3 месяцаў таму. Ён рабіў гэты агляд, рабіў магчымыя вось вынікі, ён там намаляваў такую мапу, божухна, там 8 сыходаў было. Што можа адбыцца, што найверагодней ён там падкрэсліў ад сабе. То бок такая праца была буйная. Капец проста. Цікава, Ірак засвеціць кагосьці ці не? Дарэчы, шельма перамагла. Мне падавалася, я трапіў. А я не трапіў. Супер, малайчына. Танкануў, галду. Сюка.
Так, там, Т-49, Т-49, Т-49. Светло, где? Ось он. Добре. Так, вибачаюся, одверну увагу. А, Т-92, да. Т-92. Дякую, Дот, за подсказку. Ну, але часом буває таке, нічого. Ви вибачайтеся, я не молодий. Мені можна. І гляді, як він добре стоїть. На тобі просто улич, перенабиться. Тендер, где? Чому ти так не поворачиваешься до меня? О, двойчий запар, яно трапило у лючок. Все, мне подается, треба буде продати сраку Wargaming за гэта. Давай, Герак, давай, он не там, еба, ведаю. Так, кого мы бачим тут? Давай поглядеть склад. Су-130 можна перевести на ББ. Так, а нам-то за что вибачаться? Не, гэты. Я не ведаю, ці я нейкія словы глытаю, ці што адбываецца. Гэта я выбачаюся. Але потым кажу, што не, выбачацца не буду, тому што я старым не можна памыляцца. Так, ёсць, усё. Два гэтых у цэнтры мапы. Але яны не дажывуць до майго прыезду. А ну так ты таки выбачайся. Не буду. Задолбли. Я не умею так. Я не умею гулять у танки и трымаць размову на трох накірунках. Так, повертаемся. Тышкевича так я раз отказал, Т-49 поправился, так, розница істотная. Так, у танках розница істотная, это правда. Так, за то, что Лукашенко все еще при владі. Ну, не ведаю, як тут. Таким випадком, мені подається, увесь світ повинен вибачатися, коли за гэта. Что, мы прокачали? Так, апошні X застався. Апошлі X. Давайте його на прототайпе. Використаємо. І будемо фармить себе голду. Голду, в сенсі, бляха, сребра. Восьмерки. Можно ехать налево, а можно поехать туди, на воду протискаться. Так само магчыма. Бизонта концевар. Блэк. И налево. Налево хочу. А что ты, Аня, сёння сядзіш на стрыме? Няўжо працы ніякай няма? Нават чытаеш чатик. З глузду з'ехаць. Так, хто со мной, той герой. Памятаеце, была такая у дзіця ў дзяцінстве прыказка. А МХ2 со мной. Добра, падыходзіць. Шпрот моцная, АТ. Ну так. Калі мы кажам пра гэта АТ-28 прототайп, мне было пару баёў такіх добрых, мне спадабалася. То бок потым жа ж будзе Т-30 і потым Еча, то мне падаецца, гэта будзе добрыя танкі. Нават калі хтосьці там з аналітыкаў танкавых памыліўся. Супраціўнік потопіў супраціўніка. Мінус 2. Не, мінус 1. А як гэта адбылося ў іх там? Хтосьці кагосьці спіхнуў?
хлопцы становяцца сюды, добра. Так, яны і цэнтр захапілі, я пра супраціўнікаў нашых. Ідзі ў пекла, за. Тут не бачно. О, бізонт едзе. По центру едзе бізонт. Блять. Блять. Свою сракою зачепився. Ну, чому так не удало? Все ж так добре було. Я мене бачив чи ні? Ну, хоча я все бачив. Ой, кепсько полетіло, щиро кажучи. Нам треба отсюда пушить. Блять. У борт не пробил, ну у вежу хіба что трапил, правда? Не треба пушить тут. На чого стоять. Перасти на голду, да лупендить вось гэтых вось ёлопаў. Давай удвоих выйдем, супер с двух танков и все на этом. Там же ж так само. Блять, як яны подохли на двух танках удвоих. Сука. И он яшчэ, бляха, кидае фугасом, паскудник таки. Три, два, один. Так, консервери треба збирати. Воу. Хто прийшов? Містер Тинкет прийшов. Розберуть мене, ну. На двух танках, бляха, подохло кольки? Раз, два, три, чотири. 4 танки на двух подохло. Ми 2 забрали, ну у нас 4. Як яны гэта робяць, хуй вас ведае. І зноў я, і зноў ты. Так, Е4 не мае не вельмі добрую вежу. Ну, яна не стаіць супер дзесятак, я ведаю. Але, давай так, мабыць, недзе палову яна танкуе ўсё ж таки. Палову дзесятак. Дзед не можа нармальна ездзіць. Толькі ў гэты, у ДАІ не падавай гэтыя звесткі, добра? Так, у нас же апошняе, трэба падумаць, на чым фарміць. Елачка 100% будзе. І гэтае трэба, бо фарм вельмі добры. Памятаю, што таран у апошні раз працаваў нядрэнна. Так, таран. Давай, таран. Зарадзі тарана давай. Епіся возьмем. Нас тут замова, бляха, тараніцца. Глядзім, куды нас скінем, можа кагосьці затаранім. Добра. Можа быць. Можа быць, так. Мы на цэнтр падскочым спачатку. Потым развернемся і поедзем вось сюды. Што ў іх за цяжкія танкі? ВЗ. ВЗ толькі ёсць, ТС-6 ёсць. ТС-6 ёсць. ТС-6 будзе там, но мы таксама можам... Што гэта за Сербія матун бог божышны? Так, наша ЛТ херца забілі на цэнтр. Я ж доєднався вже, розкликав. ЛТ у нас не світить. Херово. Херово. Дві арти.
Трапляй, молю тебе, трапляй. ЦСК. Так как тебе трасса, говняк ты. Так, добре, наши кинули центр уже. Поехали направо. Слухайте, мне что да, тяжкие танки долго на позицию выезжают. Так и ведаў, што гэты гаўняк поедзе. Ну не гэты, мабыць, или вось стойце гэты. 420 арта. Крыўдна-то як. Так, хто іх яшчэ? 1390. Ну гэта будзе па цэнтры стаяць. 1390. «111 5А пад тут стаіць. Зразумеў. Так, поехали мы отсюль. Кидаем гэты накірунак. Я не заедзе. Я уже подумал, что может нечто изменили, что ебр такие взлетаем. Едем. Едем допомагать вось гэтым хлопчикам, тем больше, что 1390, бачите, вось тут засвяціўся. Можа мы яго сустрэнем, прытаранім крыху, як гэтага містер Тынкер нам замовіў. Нахрен вы ўсе приперлись на центр. Усе ты маеш на увазе, што 2 ЛТ было? Я не ведаю, чаму 2 ЛТ наши поехали ў центр. Гэта занадта складанае пытанне. О, поплечник подох. Так, слухайце, а сотка-то наша праціснулася і што, нікога не ўбачыла? Я не свечуся. Так, гэта вось гэты хлопец мяне высветіў. Я лічу. А вось і ты. Вы заебали, блядь, что это такое? Чекаю их 3 ЛТ. Блядь, я слепой. Постой крыху. То бок наши 3 ЛТ, яны не поехали в центр, тому что... Что? Неводная строк. Як гэта зразумець? ЛТСТ не светится, але посраться атрымоўвае. Ну, ёсць такое. Ага, вось ты дзе. На тебе улыч. Та иди. Я так не гуляю. Мистер Тинкер, вибачаюсь. Зараз подумаю, що ще можна зорганізувати. Что у нас на таран может быть? Ну, елка, вядома, что может быть, или ж не хочется. Яна ж малая зусім. Это не то. Можно, до речі, Т100 ЛТ взять. Заляцеть. Ці брака якого. Ух, мапа якая. Ты погляди на гэтае толькі. Так, по 2 ЛТ у кожным складзе у нас ще ёсць хто? Шельма. А у іх Шельма і... О, у іх такі самы склад, як і у нас. Дарэчы. Я вось гуляю на елцы, але ж я зняў з яе круасаны. І яна зараз светіцца нібы елка новогодняя. Ялинка, натурально. Треба буде повернуть.
Бля, ніхуя не видно. Нічого не бачно. Воу. Воу. То для тебя у нас? GST. Ще раз так можна зробити? Я трохи хвилююся, не бачу ворожої РЛТ. І коли тут з'явиться, то я думаю, я засвічу, але... Так, з Бурасіком ми повинні справлятися. Питання тільки адкуль його лепш буде бачно. Видатно. А подалося ці з центру так само спробували стрелять. Блять, ізновку у нас забили ПТ. Ти ламай гэта дрэва неяк. Рикошет. Рикошет. Так, треба отсюда звалить. По центру стоїть. Ворожа ЛТ стоїть по центру. Ось як ви це робите на повній ході? Поверни вежу, блядь, вежу не могу повернуть. Ой. Что зробить? Короче, зараз пофармим ще на шарфутюрку спробуємо і... Ну, шарфутюрка надається для того, як тараниться. Так, Алтеніман? Алтеніман. Цікаво, яка йому потрібна допомога. Лорка. Об'єкт. Бляха, як 283 проїхав, до речі. У нього ж там некий такий є шлях, по яким можна проїхати, не засвітившись від мене.
Зразумела. Ой-ой-ой, кепска. Ворагі паўсюль ужо. 0-4 тым часам. Ён, бля, свеціць мяне, ты паглядзі. Просто приехали, просто высветили, блядь, як лёгка у іх, як у іх все просто. Что адбываецца з рандомом? Гэтых хлопцаў з двух бакоў расстраляюць, пытанняў няма. Улечали, га. Кого там сбили уже командира? О, бля. Все, позабивали у всех 5-15. My heart rages around like an ocean in my head. Давай ще раз є пісень. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not real. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams.
140 став у позицію. Та добре. Шарфутюр навіть зайняв там позицію. Тут хіба тарану не буде. Ну, пакуль што так. Трэба будзе перажыць сярэднюю фазу бою і ўжо потым ісці на таран. О, блядь, ты глядзіш, што там адбываецца. А адкуль шарфцёр столькі натрымліваў? Паскуда, блядь. Так, тут і ёсць, дзве ёсць. Да ёб твою мать, где ты светишь меня? Кто там светит меня уже? А, борщ по центру ж стоит. Потому что я забылся зусім, на мапу не гляжу. Так, где 103 стоит? Блять, які разумнага. Аж нова не той ад гэтага разумнага. Говняк. Я так мяркую, што СТРВ там не выйдзе, вядома, ну і 13-105 так сама яго не дабіра. Угу, 13-105 полетел у город чамусьці. Правильно, навошта свяціць? Гэта ж зелёнка. Заебал. О, не засвяціўся, выдатна. Зараз галоўнае яшчэ не трапіць на вочы боршчыку. Думаю, з кіроўкі яго бляха хоць сракай жуй. Не. Ой, говно, блядь. Ты ж хаваўся ўжо, ты ж пазіцыю займаў. На кой халеры ты вылез зноў? Я подумал, что он будет зараз переставляться, как в город сострогать.
Поехал уперед. Так, забывся. На круасаны забывся. И каву. Так. Центр не ведаю. Тут іншай пазіцыі няма куды ехаць, толькі на гэтую багну. They tell me I was built to last, and they tell me that the storms will pass. To use me up and use me back. They tell me I was built to last. Музыка відповідає геймплею на Єлці. Country style? Чому? All the way back to where I'm from. So play me, baby, like an old guitar. Так, Т-49 поднимается. Так, цікаво, а вон. Т-49. Добре. Гэта добра. Елка. Елка ось адсюль. Ось тут елка стоїть. Цікаво, я на одним стрелом двух гэтых чалавек у мяне забіла. Конечно, перекачуся, правда? А ось і ти. Да ёб твою мать. Нашанцевала зараз. Щось ти мені підказує, що Елка недзе тут і стоїть. Давай проверим. Ось яна, до речі, на каві з круасаном. ВРВ, дед, что? Да, ВРВ, слухаю. СТРК. Эй, что за ПТ, эй? А на вечер, як домовлялися? Так, вечером будем стріміти SnowRunner. 1,5 годинки, як найменее. Тому... О, ось так, добре став. Можна постоять криху, порозмовлять. Возим Бервені. Так, по моим часі, по польскім часі, 19. Вось, так что повезем Бервені. Мне гэтая праца падабаецца, потому что яны даволі складаныя і даволі часто перакульваемся з гэтым Бервені. А мне падаецца, колькі мы з тобой вязелі, столькі раз перакульваліся в этой Бервені. Ось ні одного разу не было каб безвыпадкова. Таму. Вось. Час ёсць. Таму стрым будзе. Мне не падабаецца толькі, што тут стаіць вось гэта дрэва. І я не бачу. А ось і скор.
Просто бескаштоўна. Прыехаў, ад'ехаў. Слухайце, глядзіце, у іх ТС-54 яна знішчыла 3 танкі. Вось, ну, на А2, А1. Так, Скарпа дабілі. Калі што, зрабі прыкладны анонс, каб я дакладна бачыў. Так, я зраблю анонс. Адзінае, што я хацеў зрабіць уже перад стрымом. Ну, калі хочаш, то зраблю уже гэта раней, як скончыцца гэты стрым. Так, ну што, ў такім выпадку і ФВХ наша, ФВ-4005 паехала супраць ТС-50, яна шалёная. І там яшчэ прототайп. Што адбываецца? Людцы, ну што вы так? Дабілі, добра. У іх засталася тут ТС-5, і яна даўно не высоўвалася, што мне можа падказваць аб тым, што... Правільна, яе тут няма, яна змяніла сваю пазіцыю. Спраўдзім. Ой, толькі не хавайся, малю, стой на месцы, ты ж цяжкі танк, не варушыся. Ёсць. Так, а вось ты мой. Так, а мне трэба схавацца ад гары, бо зараз з гары будуць мяне біць. 2 арты, гэта добра. Зараз мы гэтыя 2 арты спаткаем. Так, у мяне барабана толькі на адной арту, правда, бо арта якая у нас? І 10-я, і 9-я. 9-я, можа, заберу? Не, з аднаго стрэлы не бывае арты. 9-я узроўні, правда, каб забраць. Таму наўпрост трэба пазбавіцца арты спачатку. Яна ўся збегла адсюль ужо. Тыц. Так, добра, Т-34. 30 секунд трэба пачакаць. Тут я яго не бачу, правда? Добра. Воу, малая, ну што ты скачаш нібы на малпа? Як ён ухиляецца, га? Блядь, ну... Я подумал, что я доберу. Ёсць. У патыліцу цэліў. Тым часам ФВХ. А ФВХу мы побачым, а яна нас не. Чаму? А таму што мы на маленечкай усратай елачцы. Яна едзе, просто сунецца, паглядзіце, бля. Хацеў сказаць, нібы на танку, а яна ж сапраўды на танку. Што, знікнеш? Не прабіў. Давайте галду зарадзім потым, бо ён надта штосьці тлусты для мяне. Ну што, таран?
ці не таран? Барабан аддамо і на таран. Давайте так. І виконаємо задачу містера Тинкера нашого. Таран не пройшов. Але неблагий бой. Бой неблагий на 7к суми на Єлці. Це приємно. Аж на спину потягнув. І гэта толькі першая ступень. Вось гэта срань. Што гэта? Ёшо тамада. Знішчыць 2 САУ супраціўніка лёгкім танкам. Ну гэта так, а паскочыне гэта. А колькі насыпала? 240к. 240к. Бачылі, як фарміць? Каб кожны бой такі быў. Так, давай. Оу. Гэта складаная мапа. Апошнім часам на Елцы ўвогуле не атрымліваецца тут гуляць. Ды што тут магу зрабіць? Не пастраляць табе, не пасвяціць нармалёва як чалавеку. Бо ўвогуле няма пазіцыі, адкуль можна свяціць неяк. Бачу, ось так бачу. Ну, дзе ворожа ЛТ? Так, одна там. Ева одразу поехала на правый фланг. Сэм пуль займає позицію. Там 2 СТ, 1 ЛТ. Ось. Добре, 5-й танк уже тут. І нам ще треба зауважити когось одного. А, у їх 2 єлки. Фош, видатно. Все, ми всіх бачимо, добре. Ну що, прийдеться просто стоять. Прийдеться стоять, бо друга єлка недě стоїть. Угу, ось там Т-92 тицкає. Что она перед нами. А что отбывается такое? Усё кепска. Усё кепска, іх шмат танкаў тут. Треба будзе адсюль з'язджаць, мне падаецца. Дзіўна, у нас тут, глядзіце, 7-7 стаіць. То бок там на цяжкім фланге яго няма. Наша, вядома, пушаць, але неяк не вельмі добра гэта яны робяць всё. Т-50 уже тут. Поехали адсюль. Няма чаго тут стаяць, свяціць камусьці, чамусьці.
Трэба скарыстацца момантам, проста з'ехаць адсюль, бо зараз нашы СТ паадлятаюць. Где ты там стоишь? Ты не бачны, слухайце. Зараз дзіўна было. Так, поехали сюды. Наши нарэшце прорваліся. Так, а мы тым часам павінны ім шлях цвяціць. Правда ж? Зараз мы гэтым і займемся. Трэба акуратна тут, бо XM уже сустракае, ага. XM я не бачу. Я яго не бачу. Ех. Like devotion, empty notion. Like a Розбивали цудовно. ocean, slow in motion. Залетел. Але альфа такая бредовая. Поэтому не скажу 180. Так, по сутности отбились. Отбились, питание только у тем. Все, XM там. На XM не засветится, коли я так побач проеду. Музыка. О, Александр! Вітаночки! Александр Труш, давно не бачилися. Як твоя справа, розповіді? Вибачаюся, зараз звернуся до всіх чатиків. Не убачив, що там писали ще на твічі. Хвилиночку, мені треба тільки зрозуміти, де Одес, куди він глядить. Одес там, це дома. Бяжем туди. Ну, не, 2 набої хопить, не буду перенабиваться. Так, музыка догулялась. Что ты маешь на увазі, Дот? Что такое с музыкой? Никуда це все добре. Где тебе на ютубе забанили? Серьезно? На ютубе забанили? Нихуя себе. Зараз скончим бой, чекайте. Дивно. Яким чином гэта no copyright sound яно пропустило. YouTube ожил, так? Чекайте. Я потом поглядим тут вынікі. Зараз залезу в гэтую студию. Что там на ютубе робится? Паведамленняў, дарэчы, ніяк не паведамляюць, што штосьці не тое. Што... Не, ўсё ж такі гра яшчэ у нас NCS, no copyright. Таму не можа быць, што мяне хтосьці бан тут павесіць. То бок гэтая музыка дазволеная на прасторы Ютуба.
Пакуль што ў мяне стаіць папярэджанне аб тым, што ну так, на ўчорашні стрым, гэта праўда. Вось учорашні стрым можна будзе штосьці замербіць, але зноўку ж ён толькі не манетызуецца, больш нічога. А ў манетызацыі ў мяне, як вы разумееце, няма яшчэ на ютубе. Яшчэ да гэтага далёка. Тут патрэбна 1000 падпісчыкаў, каб манетызацыя нейкая ішла. Таму не, штосьці не тое. Давай так, давай вось тут паглядзім, што ў нас у лайве. Не, папярэджанняў няма, хлопцы. Папярэджанняў няма, нічога няма, ўсё ідзе, так, і бачу, што ідзе трансляцыя. Гэта штосьці іншае было. Ну, добра, няхай яно вісіць вось так, як вісіць, каб яно статыстыку гэтую збірала. Таму што зараз яна не паказвае мне дропаў. Можа, нейкія дропы былі, дарэчы. Хз. Карацей. Як для ЛТ, ЕЛЦ, гэты бой быў добры. Колькі фарванулі? 65. Паехалі далей. Хтосьці лаецца стопудова. СПА, не, дзякуй, што Што? Мне ў танках нейкая падзяка ўпала? Я гэта зараз проста перагляджу. Гэта штосьці з чымсьці быць не можа. І там смайлік быў? Я не памыліўся? Ці я ўжо сабе тут нафантазаваў нешта? Так, а ведаеце што? А вось так, давай. Я вельмі спадзяюся толькі на тое, што тут будзе няшмат, і ЛТ ніякая не будзе перахопліваць мяне, бо у іх адна ЛТ, у нас адна ЛТ. Елка гэтая, яна неварухлівая, таму будзе цяжкавата адхіляцца ад іншай ЛТ, але бачыце, як яна кепска падымаецца. Усё з-за магутнасці рухавіка. Кепскай. Так, першынга ўбачылі, індзейку нават пабачылі. Ой, добра. Ай, добра. Ай, як прыемна, першынга да пабачэння. Так, набліжаемся. Так, труш, нешта мяне працы нагрузілі апошні месяцы, усялякія мігранцкія справы, госці былі, нешта я так стаміўся з гэтай. Я цябе разумею. Я цябе вельмі разумею. Ну што, у нас один танк паехаў толькі, бачыце? Вось тут. Вось тут, на G0 паехаў толькі один танк, таму тут няма каму страляць. Па гэтых гвардзейцах. Блядь. Так. Мне прыйдзецца адсюль валіць. Няма для каго свяціць. Асноўная праблема. Вось, і так, ну Т-44 ты, вядома, усраўся, можа ты ад'едзеш яшчэ? Зноўку стрым unavailable? Ну, гляжу, што чорны экран. Бачу, чорны экран, чакайце, хлопцы, чакайце. Мы тут у хмызах станем, во. Policy violations. Leave. То бок сапраўды з музыкаю? Трабла.
тебе зноўку з'явіўся, так? Дзіўна, слухайце. Дзіўна тое, што NCS Music якімсьці чынам не NCS, но копірайт не працуе. Трэба будзе паглядзець, чакайце. Зараз бой скончу. Где ты там? 53-й. Так, ён за домом, яго не бачна, шкада. Не, у меня, дарэчы, пакуль што на Ютубе висит чорны экран. Перайдзіце, хлопцы, пакуль што на Twitch, а? Хто ёсць там жывы яшчэ на трансляцыі? Давай, давай, Лора, отставляйся. Так. Там гвардеец, хаця і нашы панападстаўляліся добра так. Нягледзячы на неблагі пачатак, усё сканчваецца пакуль што блага. Так, ну, калі ён на мяне паедзе, то ён мяне заб'е. Яго кады лепшае. Усё лепшае. О, ажыў. Ажыла трансляцыя. Сапраўды. Ну, тут пытанняў няма. Тут ужо ўсё гамон. Тут з гэтай гульнёю зразумела. Так, зачапіся за яго. Хаця б 600 урону яму павесіць. Рикоше. Так, добра. Значыцца, зараз мы полезем у налады. Губка, дзе там музыка? Мы тут можем хаця б толькі бан атрымаць за польскую гэтую мелодыю. Памятаеце, там была такая добрая па чатиках яна хадзіла. Ось, а пакуль што абыдземся без музыкі. Шкада. І што? Што ты мне напішаш тут? О, дзіўна, дарэчы. Дзіўна, бо гэтая паскуда на Ютубе, у YouTube Studio, яна мне піша, што ўсё добра. Усё excellent, просто. Bueno, ragazzi. Нема чаго скардзіцца. Карацей. Хутчэй за ўсё ведаеце, што адбываецца? Хутчэй за ўсё адбываецца тое, што ён фіксуе мелодыю, якая мае аўтарскія правы, а гэта проста ремікс. І толькі потым разумее, што яна выдае бан на тое, што дазволена на Ютубе. Ось такім чынам. Так, не шчасціць са стрым на Ютубе. Усё. Зараз без музыкі будзем гуляць. Некаторы час. Усё будзе добра. А колькі тут засталося, дарэчы, уже 12 гадзіна, таму яшчэ гадзінку і ўсё на гэтым. Сёння не будзем зранку абассаць такога бота. Ну, блин. А можа яны, дарэчы, трэнуюць штучную інтэлігенцыю? Дарэчы, з апошніх прыкалдэсаў ад штучнага інтэлекту.
Вы ж ведаеце, што у Google працуе таксама, у іх ёсць мацнейшы такі просто цудоўнейшы набор інструментаў аішных, які называецца пад агульнай назвай Gemini. Ну, типа нашаму просто Gemini. Вось, дык гэтая пачвара, якая называецца Gemini, яна пачала называць одну дзеўчыну Олегам з Нянацку. Ось. У чым прикол? Гойміні. Крацей, у чым прикол? Чалавек карыстаецца звычайна вось гэтымі аішкамі дзеля таго, каб знаходзіць інфармацыю і прыстасоўваць то, што рэальна маецца на складзе з тым, што трэба выдаваць на складзе, каб, господи, як гэта, класіфікацыя тавару, вось гэта як называецца. Крацей, у Польшчы з гэтым трошачкі складнавата. Вось, бо класіфікацыя вельмі моцная, вельмі разнастайная, там іх просто 100 і яшчэ 2 віда кшталта толькі групаў, якія ёсць у Польшчы гэтых тавараў. Крацей, трэба паказаць, што ў цябе ёсць і сказаць: вось глядзі, дакументацыя афіцыйная такая, знайдзі ў гэтай афіцыйнай дакументацыі групу, ну і кшталт, вядома, таго тавару, які мне трэба будзе паставіць у дэкларацыю. Вось. Ну і ў гэтай дэкларацыю запаўняе потым. З OpenAI траблы былі, але ўсё добра, неяк справіліся. Тут мы па сваіх выніках, па сваіх тэстах, якія мы робім, мы вырашаем, што Gemini з нашымі задачамі, я маю на ўвазе свае задачы працоўныя, якія мы займаемся, а менавіта гэта мы займаемся, мы параўноўваем некаторыя дакументы паміж сабою. Вось, то бок ты запампоўваеш яму ў базу ведаў свае дакументы сталыя, потым даеш яму новыя і пытаешся: а як справы ты з гэтымі новымі? Яны адпавядаюць тым нашым старым ці не? Ну і ў чым? Я кажу, што вось Gemini няблага справілася ў апошніх выніках па нашых тэстах. І чалавек, дзеўчына, яна такая: ну добра, паспрабую. Тыдзень толькі вучыла Gemini, што патрабуецца ад яго, каб атрымаць хоць нейкі вынік. Пачаў больш-менш працаваць, і тут у адзін дзень знянацку замест імя яна просто кажа: вітаю, Олег. Дзеўчыне. Ну, адпаведна, пытанне адразу ў дзеўчыны: чаму Олег? Ты скуль узяў Олега? А ён такі: а памятаеце, вы мне казалі, там гэта было у пачатку ліпня, а ён такі: памятаеце, вы мне напрыканцы чэрвеня казалі, што хацелі б, каб я запомніў ваша імя і карыстаўся ім. Нягледзячы на тое, што па палітыках сваіх я гэтага рабіць не магу. Вось, ну і нам, вядома, піша, што так, але ж мяне завуць-то не Олег, і ты мяне не зваў Олегам ніколі. Крацей. Ну, ён такі: ну, такім выпадку выбачаюся, я больш не буду ўвогуле вас па імені зваць. Разумееце, то чаму Олег? Олег, гэта засталося таямніцаю вельмі незразумелую. Ну, але як ёсць. Вось такі вось Gemini. А ведаеце, што вам хачу сказаць, Вожачак? Што ты хочаш мне сказаць? Давай. Спрачацца з ботам гэта моцна. Ведаеш, што яны навучаюцца? Вось ты будзеш спрачацца з німі тыднямі, вось, да іх штосьці там дойдзе. Яны навучаюцца ўсё ж такі, але ж калі ўзнік чамусьці Олег, не, вядома, можна было б запытацца ў дзеўчыны, можа там сябра па імем Олег з'явіўся знянацку, карыстаўся ейным чатам, але ж, наколькі я памятаю, яна казала, што не, ніякага хлопца побач не было ніколі з імем Олег. Так, хай плача Гіннес і завідуе Баварыя, і зайздросціць Баварыя, бутэльцы залатого за 1800. Што? Толькі што піва маркі Аліварыя зусім не б'е па печані і льецца прямо ў роце. Курва, ты бухаеш? Вось яна што. Так, цікава. Во. На табе, бляха, каб не стаяў мне тут.
Вось яно што. Аліварыю недзе здабыў, сядзіць сабе п'е. З вамі забухаеш. А, гэта песня Ляйбонікаў згадаў. Выбачаюся. Так, ёсць такое там. Гэта я помню. А ты что тут? Блядь, ты... Помойка. Мусорка, бляха. Сметник обоссаны. Выбачаюся. Так, я падключу нейрасетку, якая будзе паясняць іншыя нейрасетцы, што я хачу да яе. Так мы і робім. Дот, ты лічыш, што ты нешта вымысліў неверагоднае? Не, мы так і робім. Ёсць шмат інструментаў, не нейрасетцы, а інструменты, якія базуюцца на нейрасетцы. Вось, і акурат такі яны ствараюць так званыя промпты, то бок каманды для іншай інтэлігенцыі аб тым, што трэба зрабіць. А інакш ніяк. А інакш не атрымаецца, інакш яна не зразумее. Или кри. Что за кри? Гэта яшчэ адзін бо 4 фрагі. Блин, ну чаму не дазваляе з музыкай? Мне без музыкі смутна. Бо я выбачаюся, але я на гэтым, калі гуляю ў танкі, я ўжо апошнія гады 1,5 дык 100% заўсёды нешта на фоне бухціць. То музыка, калі гэта стрэм, ці то нейкі іншы стрэм. Ці відэа, вось, напрыклад, ано можна запусціць. 3-я ступень. 81 000. Так, мы дажылі да таго часу, калі аўтаматызавалі бюракратычныя срачы. Ты ведаеш, хутчэй за ўсё гэта так і будзе. Калі шаіха пойдзе ў людзі, назовем гэта так, калі гэта будзе распаўсюджана, то першае, што будуць рабіць, гэта вось менавіта бюракратычныя справы, калі ты прыймаеш унёскі нейкія. Перш за ўсё. То бок ты будзеш звяртацца, напрыклад, вось так, у вакууме сабе зробім, ты будзеш звяртацца ва ўрад за тым, каб табе налічылі пасобі па выгадванню дзяцей. Вось, напрыклад, так, тебе нарадзілася дзіця, ты хочаш, каб табе плацілі гэтае пасобі, гэтыя грошыкі. Просто заходзіш на веб-старонку, загружаеш электронныя дакументы, усё гэта шаіха сцвердзіць, што яны арыгінальныя, подпісы арыгінальныя, сапраўдныя лічбы маецца на ўвазе, і ўсё, яна просто заносіць твоё імя, прозвішча ў спіс тых, хто атрымлівае гэтае пасобе. Ніякага, блядь, цёця Галі ці хто там яшчэ усім гэтым заведуе не будзе. Так, вось тут трэба стаць. Што за пальмы? О, іншая справа. Так, ага, імя так і запіша. Ну, тут гэта так. Ты слушна заўважыў, што зараз шаіха не здольная, калі мы кажам пра Джэмінай. Так і запіша. Олег Батькавіч. Цішыня, ветер шуміць. Так незвычайна, правда? Што нішто не грае. У вушах. Так, обсидиан, давай. О, ворожая елочка тут. А няўжо я так кепска свячу, што нікому мой свет не патрэбны? Вось нікому. Дзякуй. Не, дзякуй, што сам у сябе не трапіў. Шчыра.
Тут ён под носом у 100 метрах ад мяне едзе, бляха, і просто кідае яму под ногі. Так, зразумела. У нас наўпрост ніхто не стаіць. Адзін шапатак стаіць на пазіцыі адстрэлаў і, безумоўна, гэта лайно. Гэта лайно, лайнішча лайновае. Што можам зрабіць? Можам стаць вось тут, мне падаецца. Зноўку абсідыан трапіў. О, абсідыан здох. Цудоўна. Цудоўна, што здох. Зараз пад'едзем да елцы варожай. Спрабуем яе таксама трошку нахіліць. Олег. Як вам? На. Але ж імя такое знайшов, правда? Незвычайне. То бок ні Марк, не ведаю, ні Янка. Олег. Скул. Чаму? Так, зараз XM пад'едзе да елачцы. Бліжэй, бо яна мне свеціць. Па факце павінна мы яе свеціць. О, дарэчы, 8-2. Тым часам лік па фрагах-то. Так. Я так зразумею, што елка стала там, дзе была. А, не, яна тут, побач. Ух, табе нагу. А як ён не спыніўся, дарэчы, што я яму нагу зламаў, а ён не адрэагаваў ніяк. А ты, вожачак, зайшоў так з нагі. І я ўжо падумаў, што ты там аліварыю здабыў сабе недзе. Ужо сядзіш сабе задаволены, каб цябе зайздросцілі ўсе сабакі гэтага чату. Гэта я не канкрэтна пра сабак. Выбачаюся, калі хто не разумее. Гэта я пра фразу з... Божух, ну як яго... Памятаеце, быў такі мульт Простоквашино. Вось, і гэта было ў кнізе, таго, што не было ў мульце, калі дядзя Фёдор сабе набыў татуху. Набыў сабе гэтую трактар, Тартарміце, яго клікалі. Вось, дык ён жа ж там на гародніне працаваў, памятаеце такое? А Шарык яму казаў, перад тым, як заматываваць, каб набыць гэты трактар, то ён казаў яму, вось будзем ездзіць з табою на матацыкле, каб усе сабакі падохлі ад зайздрасці. Вось са мною гэта ўсё жыццё і жыве. Зараз такі выраз. Нядаўна піў лідскі квас. О, гэта добра. Але наколькі я ведаю, там жа гэтая фінская кампанія насышла з Ліды, праўда ж? Якая займалася гэтым усім. Яна ж мае вытворчасць у Літве. І вось, не ведаю, як у цябе, вось у мяне ў Беластоку ляжыць гэты квас. Нібы лідскі, па факце літоўскі. Тое самае, абсалютна 100% тое самае. Бутэлька, этыкетка, ўсё тое самае. Вось, таму... Але літоўскі. Па таму, які ў яго смак, да, я згадаю, мы куплялі толькі пару разоў, таму што там нешта праблема ў іх з якасцю. Яна нестабільная, таму перасталі. Перайшлі на рюгелі. О, можна, дарэчы, добра пасвяціць, калі паспець у хмызы адпаведная стаць. Ты яшчэ згадай эпізод з Простоквашино, дзе Шарык Матроскін з браткамі змагаліся, не было такого. Калі мы з тобой размаўляем пра эпізоды, знятыя яшчэ ў савецкія часы, ну, па савецкіх крыніцах,
Потому что я памятаю, что Простоквашино ж расейцы пераздымалі не так давно, правда? Не тое, каб пераздымалі, але серыял нейкі рабілі. То там, магчыма, было штосьці такое з браткамі. Каб паказаць моладзі шалёныя 90-е, напужаць. Але ўжо пасля, ну вось ты пра новы эпізод кажаш. Я зразумеў. Так. Курвіска. Засвяціў. Ну, дзе ты там? Добра, што яму ногу зламалі. Так, такім чынам. Елка нас высветіла. Мы поедем сюды. Яна ж не дала нам стаць у хмызы адпаведным. Я вось пра гэта хмызы, ну вельмі добра, калі паспець. Ой, ой, які малайчына, ты паглядзі, ён проста кідае. Ён проста кідае, добра. Ты лепшы, лепшы ЛТ у варожым лагеры. Так, пытанне іншае. Хто іх ішчаў? Яшчэ адна ёлка ёсць. Добра. Аж яна не тут была. Это я, мабыць, памыліўся. Ту-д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 у. Пэмц табе, пэмц, давай яшчэ яму. Накидывай, накидывай, давай на вентилятор. Бачите, где яны стаяць? Все, не проехал. Шкада? Так, а гэты ён далёка, ён пад тымі. Так, шкваль тут стаіць. У нас не так уже шмат людзей стаяць на адстрэле, і гэта кепска. У нас толькі два танкі стаіць на адстрэле. Так, 2 танкі стаіць на адстрэле. Пры гэтым маем справу з 5 ці 6. Ну, там едзе ўжо, падціскаецца. Калі шчыра, калі казаць як ёсць, то адсюль трэба цікаць. Бо гэты не дапамагае. Ён вельмі далёка. Шквал у нас не зробіць нічога супраць гэтага вось хлопца. Бачыце, 67 усяго наносіць, пры гэтым яшчэ можа атрымаць даволі шмат. Наша, вы паглядзіце на каманду, наша каманда зусім не гуляе гэты фланг. Мы тут 4, а ўся каманда наша стаіць на гэтым, на левым фланзе. Адсюль. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Так, ось яна. Трапляюць, слухайце. Тое, што трапляюць, гэта цудоўна. Можна на яго упасці. На ЛТ. Адзінае, каб прабіць усё. Давай. Ты нічога не бачыш, Так, елка поехала туды. Будем спадзявацца на тое, што яна там здохне. А дзе другая елка, да рэчы? А другая елка недзе тут побач. Так, я выходзіць не буду, бо зараз гэтыя звесяцца. Вось адсюль звесіцца. І надаюць мне па шапцы. Так. Ну што там?
Шквала забили? А ці гэта подставляется для мяне? Так, может подставиться, слухайте, может помылиться. Толькі давай ты гэта ці ўперад, ці ўзад, толькі, ну, подставься. Ой, бля! Як яно ляціць? Так, тым часам поехали свяціць. Вот, ледь не потонули. Так, Лора поехала туды, психанула. Яна здагадалася, што калі штосьці атрымаецца, то толькі калі там ехаць. Зразумела. І Суха таксама поехала туды да іх. Заебись. Зараз одним стрелом. Бум! Я удала, вось толькі паглядзіце. Я збіваю дрэва, запавольваюся. Ён выходзіць. Вядома, я ў той пазіцыі, скуль збегчы немагчыма ўжо. Так, было такое лишь пасля, гэта ў кнізе было асобнай. У асобнай кнізе нават. Не, асобную кнігу я гэта не чытаў. Я чытаў толькі тую самую, першую крыніцу, дзе прыдумалі гэтых Матроскінаў, дзядзя Фёдара і гэтак далей. Вось, таму вось такая срань. Там яшчэ гэтага ўсяго ніякіх браткоў, нічога такога не было. Усё спакойна. Не, давайте пачакаем, все ж таки елка добра фарміць. На ёй і будзем працягваць далей гуляць. Так, яшчэ 40 хвілінак. Дзе на толькі пачакаць, штосьці тут уже накідалі. Это все не цікава, это все мне не трэба. Так, супраць нас елачка. І што яшчэ? Саладзін. Мантикора. Оу. Цяжкавата будзе. Цяжкавата будзе. Гэта 100%. Але ж як можна палепшыць гэта ўсё? Давайте пойдем налево. Нехай наш цесак едзе туды, а мы налево. Паспрабуем там праз некаторае месцы пасвяціць. Тут галоўнае паспець на пракат эстэшны. Шеридан пушить його. Та, блядь, ти малою тут яшчэ говно. Так, а есть... Цесака у нас нема, так, сбили. Ну что, постоим окрыху. Шеридана може засвітим, елку може засвітим. Хто їх ще застався? Гадаєте? Мантикора. Мантикора пакуль што ніхто не бачыў. Наша поехала ў дэфолтную пазіцыю. Добра, елка ёсць.
350. Шкода. Так, мантикора не бачить? Хіба що так это виглядає, правда? Так, мантикора убачила, хутчэй за ўсё. Бо мы Шердана тут убачили. Ай, схаваўся. Паспеў. А я ўжо вырашыў, што мы тут усё задамінавалі. Ну, лічы, што так. Супер, просто супер, усё. Ух, роскіт зараз бачылі, які быў. Ён што, на рагах стаіць? А, гэта мантикора, вось што. Мантикора. Уяўляю, як бамбілі ягоныя паплечнікі, якія зараз убачылі, што... Не зараз, а ўвесь гэты час бачылі, што ён стаіць на базе. Так, ён ад'ехаў, добра. То мы поехали. Так, трэба пераставіць. Добра фарміцца, але не адчуваецца ўпэўненасці, калі мы без круасанаў і кавы. Ну і навошта ты забіраеш мяне на свет, сабака ты? Ты глядзі, хто ў нас тут. Чапіся ты ад гэтай чырвонай лініі. Цікава, куди падзелася мантикора, дзе яна стала на засвет, бо шкода ў нас тут. Мы тут. Мантикора проехала паўз усіх наших. Объявляю открытое полевание на мантикора. Зловить живцом. Глядзіце на гэтую голодную зграю, якая наближаецца да яе. Я нават протараню яе. Все. Дзякуючы таму, што я яе протараніў, у мяне механік забіўся. 15 таранам, 72, то бок 89. І што сабе? Вось гэта я, бляха, на таран узяў чалавека. Забіўся аб руль, ну. Хлебальником своим обстерно. Хлясь. Ну давай уже, ну выпускай. 117, добре. Пады ходзяць, мне такое падабаецца. Поехали далей.
О, я забыўся Олега. Олега прачытаць. Не, глядзі, ты сапраўды там добры смайлік нейкі такі усміхаючыся. Адзінае, што я не разумею, што там за зорачкі з'явіліся. Можа, ён там дадаў у стылі танкістаў. Так, французскі аўтапрам, ён такі, ну... Мне падаецца, ведаеш, яны такія сядзяць, то бок кіроўца сядзіць за стырном спераду, ззаду у яго сядзіць камандзір, але камандзірскія ногі у яго на плячах павінны быць закінуты. Ну і там недзе вакол іх бегае набойца. Ці там колькі? Два ж мне падаецца гэтых члена каманды. 2 ўсяго. Трэба паглядзець, а то я не памятаю. Можа 3? Памятаю, што 1390 было 3. Можа мне падаецца марна. А вы вось тут можаце выставіцца. Абла, дарэчы, прыехала да мяне. Добра. Та, блядь, мне як яны пракідваюць тут пад гэтым? Нарэшце шпіка пачалі біць. Адзінае, што шпіка не я свечу, так? І гэта якім чынам? Гэта зараз адбылося якім чынам? Хтосьці можа патлумачыць? Трындзец нейкі, я не разумею. Стаяў у хмызах, як белы чалавек. Ну, шкада, што шпіка не забілі. Так, шпіка не забілі. Хто ў іх яшчэ? Бурасік, Лёва, Т-54. Так, Ходжкіс. Ходжкіс недзе павінен быць па цэнтры. Хутчэй за ўсё. Ходжкіс жывы. Ці не, не жывы. Не жывы, забіты. Так. MTV тут що у нас ошивається? Там я гляжу? Не, не гляжу. Мы перашкаджаем. Я штосьці наших не разумею. Звычайна, калі ты тут стаіш так вось, ЛТ гэта найважнейшае. Чаму яны не сочаць за гэтым? Незразумела. О, -2. Класс. Так, ну что, насвяціць не атрымліваецца. Значыцца, трэба што? Правильно. Трэба страляць. Так, двойчы альфа не паляцела па MTV. Аб чым гэта кажа? Правільна, пра тое, што гульня мае свой план. І яна гэтага плану прытрымліваецца. Я яшчэ не перанабіўся, не вылазь. Казліна. 2:11 быў лік. Што здарылася з гульнёй? Чаму яна так доўга выходзіць? Учора было па-іншаму.
Калі браць елку, там камандзіры ногі павінны быць на старне, ну такім выпадку камандзір кіроўца, калі ён нагамі будзе кіраваць. Новая тэхналогія варгноміка зрабілі. Гульню такой. Варгноміка. Так, чакай. Ай, дзядкі. Шкада. Не люблю гэтую мапу гуляць, асабліва вось на гэтым танку. Надта ўжо марудны. Так, бурасик, бурасик, бурасик. Пакуль што першы, вядома. Там ДЗТ. ДЗТ кепска, у яго кумулі. А кумулі гэта моя смерць. Ох, як медленно ты ў горы падымаешся. Як табе цяжка ўсё ж такі. О. А што гэта тайп-робіць такі? Манеўр нейкі дзіўны. А куды ты лезеш? Гэта калі што мне навычка зараз працуе. Угу. Двойчы кудысьці ў тэкстуркі. Хлоп-хлоп. Ну давай уже уходь, ну, танцуешь ты. Балетный майстер. А наша добра пушить, бачите? Угу, ДЗТ отъехал. Наша добра пушить, бо наших тут перевага все ж таки, а их 4 покуль что заважили. Ух, 850 амаль, что ты что? Ты чым гэта яму там стрэліў так? Тры лыча, куды глядзяць? Поехали, паспрабуем ДЗТ заваліць. Шанцавала. А можно я неяк тут, но ты не будешь мне перашкаджаць. Козлина ты дурная. Ти нахер, объедешь. Блядь, трапляй. Куды ему можно пробить? Некі там пасочку такую маленькую. Ён быў добры да мяне павернуты. А я не ацаніў гэты рух. Ну так, вядома, ты трапіш, праб'еш. Гэта зразумела.
Карацей, мы такія збочныя назіральнікі. Як каманда выйграе 13-3, блядь. Толькі што было 11-2. Толькі не ў мой бок, а тут 13-3. Уже ў наш бок. Ну такое. Что ён тут павінен вылезці, правда ж? Не. Будзе стаяць у куце. Штосьці так складана синхронизуется, просто капец. Так, ну что? Вось тут, бляха, шасцёра сядзіць у гэтым танку, а тут у троих. Блять, яны у троих тут сядзяць. І 100% там хтосьці нагамі па стырну б'е, калі яны едуць. Ну так сабе, гэтая мапа зараз гуляецца не вельмі добра. Чаму не Прохаровку, Малінаўку? Ну, то ж добрая мапа. Ні ў адна разу сёння не выпалі, дарэчы, у мінулы тыдні то ж самае не было гэтых мапаў. Складана, ўсё складана. Супраць мяне вельмі дасведчаная елка. 259 ўзровень. Рэдшыр на хімкі цябе. Дарэчы, хімак таксама даўно не было, заўваж. Не ведаю, ці ты даўно глядзіш за стрымамі па танках, але Хіммельсдорф не выпадаў, ну, можа, месяц ужо. Даволі дзіўна. Што мы ўбачым кагосьці? Вось тых мы бачым, дарэчы. Гэта калі да хмызоў даедуць нашы, то яны яго пацэляць, а так? Пражэта бачым, гэта добра. Што, хлопчыкі? Так, ёсць меркаванне такое, што недзе... IMT, гэта новая, гэта тэхніка. А пражэта, што ніхто не бачыць? Брасіка ніхто не бачыць. Што, перад носам лечыш у цябе вось тут? Нехта ёсць. Я б не быў такі ўпэўнены ў елцы, на іх баку вельмі цяжка заехаць. Шкада, што ў нас на выспе тут нікога няма. Дзе варажая елка? А ну пакажыце. Давай, я гэтая, ахалай-махалай, сім-салавім. Елка, з'явіся. Варожая елка, не я. Але ўсё ж такі 259 ўзровень тэхнікі гэта аб чымсьці дык і кажа. Вядома, ён можа адгуляць і на 40%. Алеш. On demande votre aide. Peloton créé.
Так, мяркую, што от пражэтта і бурасіка яны не бачаць нашы тыя хлопцы, якія з правага боку ідуць. Што гэта азначае? Гэта азначае, што нам няма чаго тут рабіць. Па цэнтры яны нікога не свецяць самі. Вось, таму. Ну, бля, заебісь неяк. Што я могу сказаць? Гэтае гаўно мяне пацэліла. Так, у мяне на СТРВ С1 часта выпадае. Ого. Вельмі зручна там гуляць 100%. У ДЭСа ніхто не бачыць, правда? На вадзе ў нас нікога няма. Ён зараз парве дыстанцыю. О, ніхто там выставіўся, добра. Да. Так. Дзе можа быць варожае ЛТ? Я чамусьці ўпэўнены, што ён недзе тут будзе побач са мною. Трэба толькі зараз знайсці, як да яго дабрацца. Вось ён. То бок у яго ёсць бяспечны заезд ажно сюды, вось у гэтую пазіцыю. З гэтага распадзе ён. Ну, не, ну так нельга, ну. Бум, таран табе. І глядзіце на лік. 14-2. Зноўку, бляха, турбапараза, турбаперамога. Гэта кажа, што ён проста яе выкарыстоўвае. Я ўжо забыўся, да чаго гэта выбачаюся. Камандзір пасрацца лопіснуў, каб педалі крудзіў хутчэй. Яны як на ровары, мне падаецца, там катаюцца. Так, ну што, калі гэта будзе зацягнуты бой, то ён будзе апошні. Калі не, то яшчэ адзін згуляем. Ой, яны разыходзімся над гэтым. Елка пары, што можа быць лепш. Не, на елцы яшчэ можа быць няблага тут. Нам галоўнае толькі праскочыць туды, куды нам трэба. А, у іх дзве елкі супраць нас. Ну, будзе складана. Будзе складана, але хто ведае гэтых супраціўнікаў? Можа, яны і памыляцца, правда, абодва. Шансаў у 2 разы менш, але ўсё можа быць. Праехаўся я няўдала. А тут няма.
Так, бачиш, здароўе не згубілі, але і ні халеры мы не насвяцілі, таму што нават ніхто не збіраўся страляць. На адстрэл ніхто не станавіўся. Шкада. Кажу, як ёсць. Што такое ВРВ? Што зноўку ты неяк так хухкаеш? Я цябе бачу. Ты мяне бачыш. IMT. IMT, слухай, ты стой на месцы, што ты тут дрыгаешься? Давай мы с тобой удвоих тут, я не ведаю. Вай. Так, засвяціўся. О, я ведаю, што я зраблю. Жуелка поехала туды. Ось тут можна стаць, нават на елцы пастраляць. Ты ж меня не убачишь, правда? Не убачишь. Так, 6 відосаў змантаваў па Родкрафту. От ты працоўны псіх, што я табе скажу. Як яно няўдала паляцела. Вы заўважылі? О, едзе. Да. Ёсць, цудоўны вынік. Мы забілі ўсе іхныя ЛТ. Так, заходзь на канал Аўтосімулятар, але больш сімметр будавання лагістыкі і важкой тэхнікі. Сёння ўвечары, калі што, будзем гуляць за ВРВ у SnowRunner, калі ведаеш такую гульню. Roadcraft вельмі падобна. Тыя самыя распрацоўшчыкі, механікі больш-менш падобныя. Так, где вы там, хлопцы? Гэтыя хлопцы не спешаются. Давай мы перекинемся на Голдову. Там тэшки. SnowRunner расійская гульня. SnowRunner рабіўся Saber Interactive. І калі яны рабілі SnowRunner, то яны яшчэ донацілі ў ЗСУ. Усё табе зразумела, нішто сабе, які ты хуткі. Высновы рабіць. Так, ён з'язджае. О, займаем пазіцыю ягоную. Піцерская кантора. Ты маеш на ўвазе, што асноўная распрацоўка іх была ў Піцеры, так. Але калі б яны і дасюль яшчэ знаходзіліся ў Піцеры, то яны, падаецца, сидзелі б за кратамі ўжо. Так, няблага. Сюды. О, ось маленечки. Так, давай мы тут праз хмызы паспрабуем тебе. Галоўнае, каб гэта глядзець яшчэ. Не, збег.
Але у нас тут няшмат, дарэчы, і танкаў-то засталося, божа, Сенлак і АМТ толькі. Няма каму тут дамінаваць. Так, не падабаецца мне, што вось гэтыя хлопцы мае Сенлак з АМТ, яны не падтрымліваюць вось гэты накірунак. Мы ж не дайшлі до канца. О, бачыце? Стаіць, паскуда. Глядзіць сюды, в гэты бок. Так. А аддаваць таксама кепска. Гэты накірунак. Не хочацца. Трэба ехаць да іх. Што я тут адзін? О, тым больш, што елку засвяцілі яна там. Елка, выходь. Давай. Раз на раз. Елка не хоче. Набій їй морду. Я б з задовольненням вичепив би дзе-нибудь, набив йому пису гэтую малую французскую. Так, АМТ осмелел, поехали. Цікаво толькі... Добра, ён прасвяціў гэты кут, дакладней казаць рог. Можна запытацца, куды яно зараз трапіла? Вось першы стрэл куды паляцеў? Бо ён не збіў вось гэтую прыблуду. Ён не трапіў у гусеніцу, ён не зрабіў сполуха ад зямлі. Дык куды яно трапіла, цікава? Усё, разобралися. А усё ж таки елце набіў морду. Ожиданне дота виконано. Апошні бой на сёння. Спадзяюся на перамогу, а не на турба зліў нейкі. Так. У іх елка. І ўсё. А варожая елка куды паедзе? У цэнтр звычайна яна не едзе. Яна едзе на той фланг. Ось куды я гляжу. Звычайна. Так што мне падаецца, мне трэба праехацца па цэнтру. Каб быў на колавіку, я б нават не разважаў бы ў цэнтр, кругаля зрабіў бы і паехаў бы туды. А вось на гэтай малой трэба яшчэ добра так падумаць.
Так, пантера ёсць. Усё. Зразумела. То бок, як я і казаў, хутчэй за ўсё, вось там будзе елка. Варожая. Штосьці нашы адлятаюць. А што гэта такое? А чаму гэта такое? Давай, паспрабуем, можа не адляцім мы. Давайте, хлопчики, давайте. Во-во-во-во-во-во, вось яна, говняшка. Прочитана. Не засвяціўся. Ай! Я не спадзяваюся, што я яго прабіў, але ж стрэліць стрэліў. Су-130, Су-130. Та ты жартуеш, бля, ну як удала ў іх гэта атрымалася зараз. Всё, хутчэй бяжыць. А, пантэра, выбачай. Кажа, прынята, да. Сапраўды, так, што тут яму збегчы на арцета сваёй? Всё, W націснуў, пабег. Так, блядь, зноўку елка вачыста ў іх. Всё бачыць. Не схавацца. Та ёлы-палу, ну... Заўважылі, як ён гэта зрабіў? Ён жа ж выпадкова, ён не спецыяльна гэта зрабіў, я ўпэўнены. Што ён трошачкі прыхамуваў. Заебісь, просто паглядзіце, блядь, 2-10. Блядь, рандом просто цудоўны. Як у іх гэта атрымліваецца рабіць у варгеймінг? Што вось такія баі менавіта адбываюцца. Што курва не проста прайграць, а проста ўшчэнт прайграць. А куды я цябе патрапіў, вось калі патрапіў? Вось там. Трэш. 2-14. Бом разбіўся. Хе-хе-хе. Спяшаўся на... А куды ён страляе, цікава? Ты насамрэч думаеш, што ты трапіш? Бля, 13-15. Ой, вывучаюся. 3-14 лік. Ой, капец, рандом. О, потрапіў, ніхуя сабе. Вось гэта фартовы. Вось пагля, можа зацягне. Што яму тут 14 фрагаў зрабіць? Пф. Я кожны дзень раблю па 14. Што, я не зможу. Хлопец, ну ты даеш. Так, усё.
З танкамі на сёння ўсё. Увечары заходзьце на SnowRunner, а 7 вечары па Польшчы. Яшчэ крыху пагуляем, пацягаем бярвенні гэтыя сасновыя. Так, што ў нас адбываецца на Твічы? Пойдзем рэйдзіць каго ці не? 3 чалавекі ёсць, значыцца пойдзем. Хто там у нас гуляе? Энгры Ралев. Давай, Pacific Drive, чаму б і так? Гаўнобой. Дзякую, як заўсёды, за вашу падтрымку, за тое, што былі сёння са мной на стрымы. Мы з вами побачымся ўвечары сёння яшчэ і заўтра зранку. А на сёння на станкамі ўсё. Дзякуй вялікі вам за тое, што былі са мной. Дзякуй, Дот, табе за шмат каментараў у чаціку. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. З вами хутка побачымся. Усім пакуль.